Так. Стрим на канале Маргинес. Напрамкі з пекла. Напишите, наколькі добра мяне чуваць, наколькі добра мяне відаць. А я пакуль параскідваю спасылку. Так. Раз, два, три, все за стол. Раз, два, три, все за стол. Раз, два, три, все за стол. Ой, пиздец. Раз, два, три, все за стол. Раз, два, три, усім смактать. Раз, два, три, усім смактать. Раз, два, три, усім смактать. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, Скай Мэри. Раз, два, три, Скай Мэри. Будзе конфа. Ну, калі будзе конфа, то будзе. Так. Раз, два. Не перашкаджай мне насалоджвацца цудоўнай кампазіцыяй ва ўласным выкананні. Так. Мы тут для гэтага сабраліся ў першую чаргу. Так. Так. Дискорд. Есть. Раз, два, три, все за стол. Раз, два, три, все за стол. Блять, мне треба поставить гэтую песню сабе на алерт які-небудзь. Так. Так. Так, спасылка была раскиданая. Прывітанне ўсім, хто ўжо паспеў далучыцца. Напішыце, наколькі добра мяне чуваць, наколькі добра бачна, ці няма якіх-небудзь памехаў, гукаў з вуліцы. Спадзяюся, вы неяк выжываеце там паспяхова у сучасных надворных умовах. Прывітанне з вёскі Бруклян. Брухлян, ведаю такую, так. Ведаю такую вёску, сёння глядзеў на яе увесь стрым Дарашэнкі. Там нормальная такая брухлянашка была ў яго. На жаль, ягоныя стрымы ў запісе не застаюцца, таму гэта літаральна вось трэба быць у моманце разам з ім, каб адчуць еднасць, духоўную такую еднасць густаў музычных. Так, давайте паспрабуем. Вы можете писать какие-нибудь темы для абмеркавання, дзяліцца якімі-небудзь цікавымі сваімі думкамі, задаваць пытанні, а я пакуль што паспрабую падняць канфу. Добра чуваць бачна, дзякуй. Што там было? Я праебаў, быў заняты. Ну вось, ты лох.
ты ніколі не даведаешься, что там было. Ты был скинуты на периферыю гісторыі. Гістарычная правінцыя. Гэта цяпер твоя малая радзіма. Там были охуительные рэчы. Там 3 гадзіны Янка Дарашенко записываў Скаймеры на іхні новы сумесны трек. А потым под канец стрыму апынулася, што ён карацей выключыў праграму для запісу, а захаваць забыў файл. І яны тыпу стрым правесці правялі, але запіс ён, ну запіс менавіта музыкальны, ён не захаваецца. Так што па сутнасці ён просто налутаў там некалькі злотых, якія яму накідвалі пераважна мае гледачы. І ён думаў, што яго просто засыпалі грашыма. Бо там у тыктоку тамашняя валюта працуе так, што ты за 1 злоты можаш купіць сабе 30 падарункаў і просто спаміць імі ў чат. І Дарашенко такі глядзіць, ну ніхуя сабе. Блять, 140 падарункаў, ёб вашу мать, дзякуй за падтрымку. А там просто кожны падарунак гэта там копейка нейкая, літаральна. Ну а так-то стрым быў ахуительны. Вось менавіта як глядач магу сказаць, што гэта было таго варта. Тэгэм. Так, тут протэгалі. Яшчэ вось так зробім. Invite. Так. Invite. Так, каго яшчэ забыў? Здаецца, усіх запрасіў, хто у Дыскордзе у нас тут сядзіць. Бля, распавядзі, ну вось я распавёў. Ты мне не верыш? Ты думаеш, што я схлусіў? Спытаю у нашага хлопчыка. Калі не верыш маёй версіі таго, што здарылася, можаш яго параспытваць. Так, тут ахуенна вось спосаб камунікацыі падчас стрыму. Я вось возьму зараз і запушчу твоё відэапаведамленне. Дзякуй. Так. Ну нічога, будзем чакаць, пакуль хто-небудзь падцягнецца. Можам пакуль з вами папіздзець, або, не ведаю, відос пачаць глядзець які-небудзь. У нас там акурат былі каротенькія відэа у другой чарзе. І мы іх можам спакойна, я думаю, паглядзець, пакуль канфа не сабралася. Або пішыце што-небудзь у чат, пытайце, цікаўцеся. Нагадваю пра магчымасць замовы відэа. Правілы замовы знаходзяцца ў апісанні. У нас зараз актуальная другая чарга. У нас тут з вами відэа з каналу Аферіст Легенда. Аферіст Легенда. Так, ну ідзе яно. А, вось гэта яно.
Не тое. Это, мабуть. Амаль. Чаму яно адразу мне на ўвесь экран открываю? Ладно, будем образать тады. Ёпта. Żeby nie było bandyctwa, Opa. żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego. Так, пачынаецца. Так, мяне таксама вырашылі абдарыць падарункамі. Дзякуй Боже, што не з тыктоку. Пачакай секунду. Вось. Так, давайте поглядим, что там у нас за донатик. Ёптать! Инструктор по фистингу. 1000 российских рублей с покрытием комиссии на шаурму. Шаурма, ну гэта глядзі ты задонаціў 10 евро. Шавуха. У прынцыпе, ведаеш, праблема з шавухай у Польшчы такая, што тут няма шавухі, тут ёсць толькі кебаб. А купля кебаба азначае, што я павінен падтрымліваць бізнес людзей, якіх я не вельмі хачу падтрымліваць. А белыя людзі амаль не робяць такую страву, як шаурма у Польшчы. Гэта прыйшлося б спецыяльна шукаць. Але вось так наўскідку, калі арыентуемся на кебаб, то колькі кебабаў можна купіць за 10 евро? Адзін каштуе прыкладна 5. Таму, ну так, можна сказаць, што на 2 кебабы, дакладней, хацеў сказаць 2 шаурмы, але рэальна сустрэць у Польшчы завядзенне, у якім будзе прадавацца шварма, так званая, ну, мне пакуль не прыходзілася. Нібыта такія існуюць, але галоўным чынам гэта менавіта што кебабныя, у якіх працуюць арабы пераважна. Дзякуй за донат. Ты неверагодны. Вось табе сэрцайка. Тыкс. Давайте видос глядеть. Давайте глядеть видосик. Нагадываю, у нас другая черга актуальная. Так, где он? 8. Видео с канала Аферист Легенда называется «Отжималки и гимн». Секунду, а тут копирайт есть? Это неуросеткавая музыка. Спадзяюся, что так. Белорусы, мирные люди. Окей, гэта тут есть два варианты. Або гэта песня гэтага, блядь, як яго? Або гэта песня Марзулюка, чарговая рок-кавер, або гэта ўсё ж таки неўраслоп. У обоих выпадках можно не клопотиться про авторское право. Родной стороне, в честном труде мы силу добудем, мирно живя в заповедной стране. Каждый гость здесь словно брат, видеть всех наш край так рад. Беларусь, оплот тепла, сквозь года она прошла. Блять, зноў траблы з інтэрнетам. YouTube не хоча пускаць відос на 1080. Давайте на аўтаматычную якасць поставим. Наш союз вовек нетленный, мы единством победим. Батька, мы тебе почтенны, верность родине храним. Наш союз вовек нетленный, мы единством победим. Нивы золотые и чистые реки здесь сожжены.
оживает легенда в веках. Легенда всегда рад видеть правду и волю в надежных руках. Каждый гость здесь словно брат, видеть всех наш край так рад. Беларусь, оплот тепла, сквозь года она прошла. Батька, мы тебе почтенны, верность Родине храним. Наш союз вовек нетленный, мы единством победим. Батька, мы тебе почтенны, верность Родине храним. Наш союз вовек. Яны спецыяльна вырашылі сфоткацца з жывым саўком. Уявіце сабе, не кожны дзень сустрэнеш чалавека, які ходзіць у шлёпанцах, блядь, на голую нагу. Нетленный, мы единством победим. Искренне дружим, силы умножим в трудолюбивой и вольной семье. Путь наш достойный, делом продолжим, счастье построим на этой земле. Верность Родине храним. Наш союз вовек нетленный, мы единством победим. Батька, мы тебе почтенны, верность Родине храним. Наш союз вовек нетленный, мы единством победим. Дзякуй за відэа. Гэта той, хто спяваў корпус Фрэна «Гонар нацыі». Гэта сын таго аўтара. Няўс, ты з намі? Ну, здаецца, што так. Прывітанне. Прывітанне. Што ў нас на абвесткі дня? Ну, асабліва нічога. Можам абмеркаваць, чаму Олег Фрэн анархакамуніст. Мне здаецца, мы павінны ўсё ж такі прыйсці да высновы канкрэтнай. То бок ты ўсё ж такі ты хочаш яго ўсё ж такі запісаць у свае у лібертарыянцы. Ой, хочу. Ой, мае лібертарыянцы, нам не хапае гэтых фрэнаў, блядь. Все добра ў лібертарыянскім руху, блядь, толькі фрэнаў не хапае. Далучайцеся, фрэны, запрашаю. Фрэн інклюзів такое асяроддзе. Ён раскрыў сёння сябе як ліберал, у яго чыста такая ліберальная пазіцыя напісаў, нічога не адказаў на гэты конт. Ну, у сукупнасці з іншымі ягонымі пазіцыямі можна сказаць, што ён анархакамуніст менавіта, хаця, вядома, сённяшняя мяжа паміж анархакамунізмам і... Блядь, як жа ты хочаш гэту хуйню зафорсіць? Просто немагчыма. Я вельмі хачу. Для пажаданых слухачоў хачу паведамі і гледачоў хачу паведаміць, што чаце Маргінэцэн кожны ябаны дзень, блядь, записывае няшчаснага Фрэна да анкому. Просто кожны ёбаны дзень. Пачакай, я зараз праз пошук просто пагляжу. Гэта по-любому так. Дзе гэты чат? Гэта немагчыма просто, Маргінэц. Што ў цябе за фіксацыя? Тут донат прыйшоў, пачакай. Инструктор по фистингу задонатил 100 российских рублей с покрытием комиссии. Пишет, грузины, например, юзают русский язык часто как гондон для грязной речи по наблюдению с Кабра. Хорошо, что на русском было.
Ты про відос? Про відос. Так, ну мы таксама, мы беларусы юзаем расійскую мову толькі для таго, каб наўронкавыя песні рабіць про Лукашенко і падстаўляць пад відосы, дзе дзеці адціскаюцца ад зямлі і фоткаюцца з саўковым нейкім підарасам. У каго што, як бы. Розныя народы карыстаюць расійскую мову па-рознаму. Дзякуй за 100 рублёў з пакрыццём камісіі, ты неверагодны. За 100 расійскіх рублёў. Ну так. Ну ён дагэтуль яшчэ ўкінуў 1000 расійскіх рублёў, таму А толькі гэта ў грошах. У грошах, ну зараз гэта ўжо каля 15 еўра. Што, блядь? Ну, 1500 рублёў. Агульна ты типа... Так. Нет, 1000 рублёў гэта 10 евро. Ну да, падобна на праўду. Так. Ужо ахуел, блядь, што з курсам сталася. Не, ну калі б 100 рублёў азначала 15 еўра, то Россия была б на каленнях, я лічу. Так. Я верю, Россия будет на колдуньях. Сильная, могущая. Знакомитый зворот. Олега Френа, так. І ён же, дарэчы, там... Чорноскурага Олега Френа. Ён же кідаў на свой канал фотки з нейкімі расійскімі сепаратыстамі. Вось, это представитель движения свободного Дагестана. Аднавокі. Як Арестович, дарэчы, вось нешта апошнім часам людзі нібыта вось ставяцца перад выборам відэльцам у вока або... Ну, карацей, по-беларуску гэта не рыфмуецца вілкай в глаз или в жопу раз. У нас бы гэта было відэльцам у вока або дупай або ў дупу раз. Не, гэта трэба, ведаеш, відэльцам у вока або праткнем табе твоё шакаладнае вока. Ну, карацей, неяк гэта трэба зарыфмаваць по-беларуску, каб яно гучала. О, глядзі, пачакай. Калі зайшла размова на ягоным канале, я открыл его апошні пост. Гэта рэпост «Все должны нести ответственность». На съезде Пономарёва бывший единорос-взяточник объявил Россию террористическим государством. Ну, база. Я спрабую зразумець, які кантэкст, але ну, знакамітыя вось гэтыя лібертарыянцы, якія выступаюць за калектыўную адказнасць. Мне больш падабаецца, што Пономарёў гэта просто КДБшнік, блядь, нейкі. Гэта таксама, ну просто, мне здаецца, тут все гэта разумеюць. Да, не факт, насамрэч. Вось, да, мой друг, официальный представитель движения «Свобода Дагестана». Ты можешь вывести гэты фотоздымак? Табе так хочется, каб я яго вывел? Ну, там, здаецца, вельмі каларытны. Толькі да гэтага фотаздымку не хапае подпісу, што, типа, я справа. Каб людзі зразумелі, хто я дзе. Я магу адлюстраваць яе спецыяльна. Ну, на жаль, Олег не дадаў там подпіс, дзе ён, таму мы можам, я лічу, абіраць каго ідэнтыфікаваць як Олега. Вось, я што не кажу, што нармальная тэма атрымаецца. Тут Олег, дарэчы, пісаў у чат, што ён можа далучыцца. Але нешта я яго не бачу ў канфе. Але не хоча. Кожны раз прыходзіцца тлумачыць, што такое Discord, як заходзіць на сервер у Discordзе, як далучацца да voice-чатаў. Утамляе, насамрэч. Так, у чаце пішуць, мяне не пускаюць у Польшчу, што рабіць? Радавацца, што ты можаш жыць у краіне для жыцця. Нашей любимой полночной Беларуси.
Ой, я хотел сказать Республики Кореи. Ой, блядь, ну вы зразумелі, карацей, у Беларусі нашай. Вось прапануюць варыянт, каб было відэльцам у вока або ў сраку троху. Неблага. Вось ты правы кут што пабраў. Маці твою? Ну правы кут, дарэчы, на гэтым здымку ён злева, то бок вы ўжо можаце бачыць наступствы выбару. Гэта як гульні. Я дагестанскі сябар Олега Фрэна. Ну я калі што менавіта так цябе і уяўляю сабе. Бля, ён жа... ну да, слухай, гэта ж сапраўды я. Гэта же я. А дзе з імі зрабіў гэтыя фотаздымкі? То дзесьці ў Варшаве зараз? Я спадзяюся, што ён зараз прыйдзе да нас і распавядзе. Тут просто ўжо другі чалавек у чаце хоча, каб я на стрыме, блядь, запускаў ягоныя ахуйцельныя галасавыя паведамленні. Таму што, блядь, цяжка напісаць тэкстам інфу, якая змяшчаецца ў 7 секундах. Гэта... Няхай плоціць, блядь. Гэта безумоўна патрабуе ўмяшальніцтва чату ГПТ. Я магу праз гэтат расшыфроўку ўключыць. Але калі там на і беларускай, то можа... Хаця, па-моему, апошнія часы я нармальна дае расшыфроўку беларускіх паведамленняў галасавых. Ну, можаш паспрабаваць, чаму б і не. Так, что там у нас написано? Зараз. Я сейчас рублю, запятая, конечно, запятая, стримы, но если там будут мелькать голосы, тогда это будут какие-то международные теории. Я так разумею, что я сейчас роблю, конечно, стримы, но если там будут мелькать голосы, то тогда это какие-то международные теории. Нет, разумели, не стало смешней. Я лічу, что першае слово павінна быць рублю, таму што хутчэй за ўсё мы засталі Олега вось у працэсе просто колкі дроваў. Я сейчас рублю і калі вось на стрыме у мяне зноў з'явяцца галасы ў галаве, то яны могуць распавесці мне якую-небудзь канспіралогічную тэорыю, а мне таго не хацелася. Нейкую таямніцу выкрыць, нейкую праўду аб 16-гадовых кулямётных хлопчыках. Ну, магчыма, вось ён ужо нас заінтрыгаваў насамрэч. Вось чаму ён кожны час, калі сядзіць на стриме з вэбкай, ён кудысьці гэта то варочаецца, блядь, пастаянна, то гэта з кадра выходзіць. Гэта яму галасы і адыходзяць, каб лепей чуваць іх. Яны яму кажуць: давай, распавядзі ім пра Чорную Русь. Чорная Русь, гэта таму, што яны каталіцтва прынялі, яны чэрці ўсе. Ну, былі ж ужо файлы Фрэна. Пішуць у чаце, карацей, Дарашенка, калі яго паставілі перад выбарам, ён на палове справы перадумаў. І змяніў рашэнне. Я згадаў пра файлы Фрэна, што я калісьці ці не я, а хтосьці напісаў, гэтат запрасіў, ці паедзе гэтат Фрэн на выспу Эпштейна, калі б яго запрасілі. І Фрэн адказаў не, і я сказаў: ну да, там жа ж ужо ніхуя няма, нахуй туды ехаць. Ну так. Нам цяпер патрэбная выспа Фрэна. На Мінскам моры, блядь, зрабіць трэба. Так. А можна ў Балтыйскім просто. Бліжэй будзе. Так. Народ там у чаце, пакуль канфа не сабралася нейкая паўнавартасная, пазадавайце якія-небудзь пытанні цікавыя.
Да, они цікавые, нахуй треба, блядь, их не задавайте. Так. Пишуть, поглядите новый здымок на Диссиденте. Охуенно. Так, выведи яго, выведи гэты фотаздымак, і мы зноў будем вырашаць, хто дзе. Секундочку. Ой. Где это? Во. Ну тут уже абсолютно павінна быць ясна. Ось чалавек у жоўтым гэта наш куцік. А справа Олег. Жоўты кут, ну так. І вось бачыш, там же нават 4 жоўтыя куты ёсць. Я мне спачатку не падало, прычым тут, блядь, база, нейкі жоўты кут кашуля, а потым я прачытаў, што на яе напісана Інгрія. Ну так. Трэба запытаць Фрэна, а... Не, по-моему, яго ўжо драчылі гэтымі пытаннямі, ці як яму ідэя там Віцебскай народнай рэспублікі. Будзем віцеблянам даваць магчымасць атрымліваць аўтаномію, і ён тады сказаў, да не, хуйня нейкая. По-моему, гэта быў той момант, калі ён просто ўзяў і, не адказваючы на пытанне, уключыў Мусураева просто на ўсю. Не, Муцураева, гэта калі Ліза, я ж пераглядаў гэты ўрывак, гэта калі Ліза показала... Колькі разоў? Ліза показала пратэін, блядь, і ён такі, ах, типа, і там хтось йому казав, вось бачиш, як білок виглядає, он такий, ах, так, блядь, і ён знік з кадра, повернувся з Муцураєвим, покуль смовж, сука, запрошав на імшу, блядь. Православный! Белорусская православная церква, будзе служба на польскай. Гэта спецыяльна, каб Фрэн прыйшоў і з яго бесаў павыганялі. Ты лічыш, што гэта з-за бесаў ён такі? Ну, навука бяссільная апынулася ў вырашэнні гэтага пытання. Ага, бяссільная. Бессильны. Як ты перажываеш спёку? Я завтра, гэта полный пизда, блять, я ненавижу все надвор'е, якое не вельмі холодно, калі, не вельмі калі спякотна, просто немагчыма. Але завтра я, каб атрымаць True African Experience, я поеду на ровары плюс 41 нахуй. Неблагое рашэнне, так. Да. Просто калі яшчэ ў жыцці, я ж не поеду на ровару там 500 километров, блядь, крутить, но так выехать, адчуць. Просто выглядае жудасна, калі ты выходишь з спякотнага пакою, такой з парылкі, выходишь на вуліцу, і там яшчэ горш, блядь. Это правда такое, типа, блядь. Я б сказал, что у тени на вуліцы лепей, але на сонце, блядь, пачынаеш потихонечку рабіцца часткай паветра, так скажем, выпарвацца. Мне ў гэтым пляне незразумела, як людзі жывуць ва ўсякіх больш паўднёвых краінах, бо, просто, здзека нейкая. Калі казаць пра краіны тыпу Грузіі, то там просто вільготнасць вышэй, і па аповедах людзей, которые там жылі некаторы час, гэта прасцей пераносіцца. Пачакай, наадварот. Чым вышэй вільготнасць,
наадварот, спякота, яна горш адчуваецца. Тыпа, чым вышэй Ну, вось па вільготнасць, адчуваннях тым... людзей не, таму што ў мяне ёсць паказанні, так скажем, чалавека, які жыў у Грузіі і ну, дасведчыў, як выглядае лета там, а потым пераехаў у Польшчу і зараз таксама вось перажывае гэтыя спякотныя дзянькі. І кажа, што ў Грузіі праз вялікшую вільготнасць лепей адчуваецца гэта ўсё. Хаця, магчыма, гэта проста суб'ектыўныя ўражанні. А вось у Чэхіі я баюся сабе ўявіць так, што там адбываецца якой-небудзь і Славатчыне. Там жа мора побач ніякага няма, а тэмпература павінна быць яшчэ горшая. Ну, вось наконт вільготнасці я чуў такое тлумачэнне, што тело, оно же остужается не праз тое, што ты пацееш, а пра тое, што выдзяляецца вадкасць з потам, і калі яна испараецца, яна забірае цябе цяплыню. А калі вільготнасць паветры павялічаная, то і испарацца вільготнасці ну, будзе складаней з цела. І з-за гэтага спякота адчуваецца горш. Што тыпа наадварот, калі спякотна і суха, гэта лепей, гэта лягчэй пераносіцца. Ну, я чуў такое тлумачэнне. Ну, інтуітыўна так павінна быць, але не ведаю, мне так сказалі. Я ніколі сам у Грузіі не быў, не магу ацаніць, як гэта адчуваецца. Ну, інтуітыўна ясна, што калі ты выходзіш на вуліцу і проста мало таго, што тэмпература высокая, дык яшчэ і ты адразу пачынаеш цекчы, як з каймеры на стрыме Дарашэнкі, то прынамсі у усведамленні еўрапейца гэта гучыць жудасна. Магчыма, справа ў тым, што мне гэта ўсё пераказваў чалавек з досыць такой экзатычнай знешнасцю і экзатычнымі густамі. Вось я гэтак зрабіў запыт у жоўтаму кроку, а он піша, што ну так, сухое надвор'е, яно гэтак лягчэй у спякоту. Ну тады давайте падзякуем нашай дарагой і любімай Польшчы за тое, што у ёй ёсць прынамсі некаторая частка тэрыторыі, якая не прылягае да мора непасрэдна. На ёй можна хавацца. Так, давайте падзякаем сучаснай Рэчы Паспалітай, што яе няма ад мора да мора. Так. І давайте падзякуем гэтым клятым еўрапейцам і заможным людзям за тое, што яны вось сваімі прадпрыемствамі прывялі да сітуацыі, калі лета вось у краінах, дзе раней страшна і была хутчэй халодная зіма, вось цяпер набірае такіх жудасных абаротаў. Польшча, Беларусь. Гэта ўсё безумоўна праз тое, што еўразвязу не хапае кліматычных рэгуляцыяў. Я вось гэта хацеў бы заўважыць таксама. Я, ведзячы, як людзі жывуць у паўднёвых краінах, я хацеў такую думку прасунуць, што ну, усе лепшыя умовы, якія ёсць, у якіх жывуць сучасныя людзі, гэта вызначае, што нашы продкі калісьці змагаліся за гэтую зямлю, і ўсе гэтат лузеры, яны, пайшлі больш там далей на поўнач, альбо далей на поўдня. Я гэта бачу так, гэта чыста моя такая, ну не шыза тэорыя, просто разважанне, тыпа, а як добраахвотна ты пагадзіся ехаць, туды, дзе паўгода стаіць просто цемра, добраахвотна пагадзіся туды адправіцца жыць. Мне здаецца, таму што цябе выселілі. Ну, выцеснілі, цябе выцеснілі. Вось, а тыя, хто засталіся ў нармальных як гэта казаць, памяркоўнай клімаце, вось яны гэта сапраўдныя гігачады. Чаму б і не? Я не антраполях, але гучыць праўдападобна. Просто зноў ж такі не трэба думаць, што гэта азначае нейкае выцесненне белых людзей неграмі.
Таму што на момант, калі людзі выходзілі з Афрыкі і потым мігравалі па Еўропе, не існавала яшчэ сучасных расаў людскіх. Людзі, яны, канешне, былі чарнявыя, але і белых людзей не было, і чорных людзей не было. Ну, не ведаю, ці былі азіяты ўжо на той момант. Ну, і залежыць яшчэ канкрэтна пра які момант мы кажам, таму што ўсё ж такі Еўропа, яна некалькі разоў каланізавалася, з таго, што мне вядома. Прынамсі, з Афрыкі дакладна некалькі было міграцыяў. Я не да гэтага казаў, бо моя ж думка, я пачаў зараз разважаць аб тым, што здаецца там, дзе пастаянна стаіць сонейка, там жа можна, напрыклад, 2 ўраджаі ў год збіраць. У адрозненні ад такога... Глядзі, з іншага боку гэта не прымушае людзей прыдумляць нейкія хітра выебаныя тэхналогіі. І яны застаюцца з гэтымі ўраджаямі, а потым да іх прыходзяць тыя самыя лузеры, якія праз тое, што ў іх ніхуя не атрымлівалася, вымушаныя былі думаць і думаць шмат, каб штосьці такое саарудзіць, якую-небудзь зброю эфектыўную. У мяне іншае тлумачэнне, бо напэўна, больш такі цёплы клімат, ён, інтуітыўна здаецца лепей, але я не магу цярпець, блядь, всякіх трапічных гадаў, всякіх трапічных інсектаў. Гэта просто зіма, гэта тое, што всю гэтую хуйню вынішчае і не дае ёй прасунуцца да нашых шыротаў, потому што она не можа перажыць, блядь, зіму. І здаецца, што, зноў-такі, ўсе нашы адчуванні, тое, дзе нам падабаецца, гэта так ці інакш, гэта проста нашы гены. Бо нашы продкі жылі ў гэтым кліматах. Напрыклад, вось... Ой, блядь, зараз. Ёсць такая з'ява, як людзям сучасным падабаецца агратурызм. Яны вось выязджаюць з гораду, трапляюць у вёску, у сяло, пачынаюць там жыць некалькі дзён сельскай гаспадаркай. І такі, гэта так круто, гэта так файна, гэта такі адпачынак. Блядь, гэта не адпачынак. Просто вашыя і нашыя продкі ніколі не жылі ва ўмовах вось гэтых ябланскіх бетонных корабаў. У горадзе яны жылі на прасторы, яны жылі бліжэй да прыроды, і таму, калі мы павяртаемся з горада туды, канешне, мы адчуваем, як гэта казаць, задавальненне. Таму што нам гэта пасуе нам, як нашы гены кажуць, што вось гэтыя умовы нам падабаюцца. Тое самае, як людзям падабаецца віды зелень, ведаеш жа вось гэтую з'яву, так? Там, вось, гэта ж таксама у чалавека ёсць ніколі, гэта не культурная нейкая асаблівасць. Чалавека ніколі не вучылі, вось бачыш лес, гэта добра, бачыш вось траву, блядь, гэта добра, ганарыся, ніхуя. Гэта інтуітыўна абсалютна у чалавека ёсць. І тое самае з разуменнем таго, што мне не падабаюцца все вось гэтыя інсекты, вся вось гэта трапічная погань. Я просто ненавижу, я не магу. Я бачу всякие вось в Аўстраліі, як людзі жывуць, я такі разумею, што, здаецца, брытанцы таксама гэта ненавідзелі, таму яны ўсіх сваіх гэтых, як іх называецца, везнікаў, яны ўсіх туды ссылалі. Бо гэта для мяне, гэта немагчыма. Ты на гэта глядзіш, просто мільярд всякай херні, якая тебе можа пазабіваць. Я думаю, гэта ў цябе просто такое такі падсвядомы страх уласнага пенісу. Уласнага? Свайго пенісу, што ён выглядае як змея. Я зразумеў, я для гэтага запытаў, як гэта, блядь, звязана? Вось, ты ведаў, што, блядь, як жа гэта фармулявалася, што мужыкі, яны, карацей, дрочаць на трансаў, таму што яны баяцца, што ў жанчын няма хуя. Бля, я ніколі такі не займаўся, але... Цяпер, блядь, гэта вось пачуццё, якога шукаюць мужчыны, которые не могуць змірыцца з тым, што ў жанчын няма хуя. Гэта я просто нядаўна натыкнуўся на адзін старенькі хайлайт Чыбісава, калі ты памятаеш, хто гэта такі.
Там я вось такое пачуў. Ну што ж, Так, я ёсць не нейкія, спецыяліст, блядь, канешне, у псіхааналізе, але... Так, у жаночых челісах, бля, я зразумел. Ну, глядзі, Слухайте. у нас же ёсць жаночыя і мужчынскія фембоі. Чаму б не быць жаночым і мужчынскім пенісам? Бля, што значыць жаночы фембой? Ну, вось зноў ж такі я спадзяюся, што Олег прыйдзе да нас і ўсё паясніць, папалічыць. Галоўны спецыяліст. У чаце пачынаюць пытаць, колькі на скіп кута. Я не буду скіпаць кута. Так, спускаюся па лесвіцы і бачу нейкі хлопец. Пачакай, Што? сэнсі ты не будзеш. Не буду. Ну, блядь, ну за $100. Не буду. Спускаюся па лесвіцы і бачу нейкі хлопец стаіць сцыць. Падбягаю, адштурхоўваю яго, а там жоўты кут. Як ты пракаментуеш гэта? Я спрабую прыдумаць больш смешную версію, типа... Іду я гэта... Там хлопец саў у рот хлопцу, так, і потым трэці туды заглядае і бачыць жоўты. Гэтым хлопцам быў, блядь, маргінез, да-да-да, но я больш пра Так, смертнік тым, пачаў, хто блядь, ссаў, разважаць. так, менавіта, тым, хто ссаў. А тым, хто прымаў, як бы, думаеце. Так, так, так. Ну, не, ну ты скажы, тым, хто прымаў, хто? Пішыце свае варыянты ў чаце. Не-не-не, дасылайце свае варыянты з донатам. З донатам. Все варыянты з донатам мы прачытаем у слых. А ў чаце, ну... Да. Што глядзеў з апошніх гэтат фільмаў? Не фільмаў. Фільмаў? Блін, я вось пачаў пераглядаць Lost апошнім часам. І што? І вартае оно? Я просто ты глядзеў? глядзеў яго ў дзяцінстве. Ну я гэтат, калі яго яшчэ па тэлебачанню паказвалі, я гэтат глядзеў, але тыпа зараз у 2К26, блядь, пераглядаць Наадварот, вось на фоне ўсіх гэтых калавых серыялаў па тыпу The Boys, блядь, по типу Fallout какого-нибудь сраного, по типу... Что там? Почекай, что калового в Fallout? А что калового, сука, блядь. Калового в Fallout? Ну, в Fallout я маю на увазе сериал Fallout. Ну, он просто я зразумел, я зразумел. головы обмазаны говном. Что там калового? Просто уключаешь, бачишь кал, блядь. То бок там мало того, что гэта поўны там металлічны болт паклалі на канон, на тое, чаго чакалі фанаты, але хуй бы з ім, похуй, допустим, гэта абсалютна незалежнае шоу, ну, ад серыі гульняў. Дык гэтая хуйня яшчэ і не цікавая сама па сабе. Там, блядь, фракцыі, якія змагаюцца паміж сабой, ну, скажем, у другім сезоне. Легіён, там НКР, блядь, братэрства сталі. Гэта просто нейкія, блядь, дзве вёскі бамжэй, якія, блядь, яшчэ паміж сабой хуярацца. Там легіён Цэзара, які павінен выглядаць як нейкая пагроза з усходу, выглядае як просто нейкія дзве банды бамжэй, якія паміж сабой б'юцца. Ну, просто, ну, а што ў гэтым цікава гэта ў прынцыпе? Нахуя гэта глядзець? Допустим, я ў прынцыпе ніколі не гуляў у Fallout, не ў водныя, не ў старыя гэтыя блэк-рокаўскія, ці як там, блэк-рок же, по-моему, студыя называлася. Да, Блэк-Рок. Black Island, по-моему. Black Island. Блэк-Рок, так. Ідзі нахуй. Black Island студыя. Або сучасныя бесездаўскія, ці аблівіёнаўская гэта... Як называлася? Зараз ён бесезды. Не, просто я кажу про Нью-Вегас, яго рабіла... А, да, іншая студыя, Аблівіон студыя, ці як яна называлася? Obsidian. Oblivion гэта гульня. А Obsidian Entertainment, а выпускала Bethesda. Ну, скараці, калі ты нават не ўводную з гэтых гульняў не гуляў, ніколі не заходзіў, для сябе шоу будзе такой жа парашай. Таму што гэта проста нецікава глядзець.
Хуй веда, я паглядзеў, было нормально. Ну ты анімешнік, Мне блядь. толькі гэта правда. Мне ў другім сезоне засмушала там, дзе гэтат кіпцюры смерці былі і там вось дзе яны, ну як гэта казаць, спрабавалі, дзе вось гэты галоўны дзе горад, вось апошняя лакацыя, дзе гэты бацька яйны быў. І там вось перакрыты уваход быў. Ну так, здаецца, ну там, дзе вось кіпцюры смерці былі на вуліцах. Это не Вегас, так. Ага, вось, мяне засмушала, тыпа, дзе, ну, як гэтыя кіпцюры смерці, ну, там нейкі гэты плот з гална і палак, як яны всіх там не знішчылі, вось гэта мяне прям, ну, супер в вочы бросілася, што гэта нейкая прям Мне хуйня. супер вочы кінулася тое, што яны спецыяльна, каб не будаваць складаныя нейкія дэкарацыі гэтага самага Нью-Вегасу, яны спецыяльна зрабілі так, што тыпу горад захапілі гэтыя самыя кіпцюры смерці. Таму што, ну, па гульні, тыпу, самае сэрца мапы, дзе адбываюцца асноўныя падзеі, дзе дохуя людзей, дохуя фракцыяў, пастаянна штосьці новае сустракаецца, гэта менавіта Лас-Вегас, ну, Нью-Вегас у Фаллауце. І менавіта гэту участку яны ў серыяле вырашылі проста запарашыць тым, што там цяпер жывуць, блядь, кіпцюры смерці. А не ведаю. Мне, ну, хіба там вось гэты галоўны, ну, ён же ж не абавязкова зладзей быў, вось які ў камп'ютары. Ён же ж з'явіўся ў серыяле. Ён з'явіўся ў серыяле, ён абсалютна, ну, калі ты хочаш зрабіць амаш на тое, што мне там падабаецца Нью-Вегас, то Містер Хаус... Не. Я просто што ён там з'явіўся. Я не спрабаваўся нічога аргументаваць, я спрабаваў просто разважаць, што трэба пайсці паглядзець, ну, нейкі там, я не ведаю, агляд ад фанатаў, што фанаты самі, якія прям гулялі ў гэта, сказалі, бо я не вельмі інвеставаны там у гульні, усю гэту хуйню, я Fallout, можа, толькі на Ютубе прахадзіў, так казаць. Вось, мне здаецца, гэта, тыпа, яны фанаты бы зацанілі, типа, о, гэта ж той самы, наш доктор Хаус. Фанаты не зацанілі. Я табе могу сказаць, як фанат. Мы не зацанілі. Таму што Містера Хауса, блядь, спісалі з гэтага, з Эндрю Райана, з Біашоку. Ён абсалютна ніякага дачынення не мае да таго Містера Хауса, якога мы бачылі ў гульні. Містер Хаус у гульні, ён, калі што, прадказаў, што адбудзецца канец свету, што адбудзецца ўзаемны абмен там гэтымі ядзернымі боегалоўкамі, і дзеля гэтага ён стараўся збудаваць спецыяльную сістэму аховы для Лас-Вегасу, і такім чынам яму ўдалося прынамсі частку гэтага горада захаваць пасля апакаліпсісу. А ў серыяле ён не разлічыў такую магчымасць апакаліпсісу, ён не дайшоў да гэтага сваім розумам, яму проста злілі гэтую інфу. Што, блядь, у першым сезоне, калі што, па задумцы сцэнарыстаў, бомбу запусцілі, блядь, злыя капіталісты для таго, каб вось ніхуя не ясна для чаго, таму што з пункту гледжання сцэнарыстаў гэта выглядае так, што яны іх запусцілі, каб прадаць бункеры. Але секундачку, блядь, по-моему, ідэальны сцэнар гэта калі б яны проста прадалі бункеры і ніхуя не запускалі па выніку, таму што гэта выглядае ідэатычна, ты проста знішчаеш, блядь, усіх сваіх патэнцыйных кліентаў. У чым сэнс-то, нахуй? І грошы, якія ты атрымаеш за бункеры, нахуя яны табе будуць патрэбныя, калі ты ўвесь свет проста расхуярыў. Просто ідэатычна, гэта было настолькі ідэатычна, што ў другім сезоне яны, пачытаўшы водгукі гледачоў, зрабілі так, што, карацей, гэта вось тых самых капіталістаў прымусіў запусціць бомбы Анклаў. І вось пра Анклаў будзе вось той самы трэці сезон, блядь. Зноў ж такі нам вельмі цікава зноў, блядь, вось гэтую гісторыю бачыць пра тое, як братэрства Сталі змагаецца з Анклавам. Ніколі такога не было, і вось зноў
Чаго яшчэ можна чакаць ад Fallouta, ну сапраўды. Толькі братэрства сталі і анклаў. Беларусіяна, канешне, просто усцыкаецца ад радасці. Яму двух кадраў, блядь, з базы анклава хутчэй за ўсё хапіла на тое, каб цэлы год драчыць. Але ані фанатам гульні, ані проста міма кракадзілам гэта не цікава, на маю думку. Гэта просто лянотны сцэнарны ход быў. Вось, і містер Хаус, ён паказаны просто як і ебануты ў гэтым серыяле з нейкімі тэхналогіямі па тыпу зноў ж такі біашоку пра тое, што чып нейкі ўжыўляюцца ў шыю, каб кантраляваць людзей. Гэта ўсё хуйня з біашоку. Нічога падобнага ў Fallouте не было. У Fallouте містер Хаус ён просто роботатэхнікай займаецца. Ягоная асноўная фішка, ягоная асноўная гэта секюритроны. І ў серыяле секюритрона показалі просто як нейкага абсоса, блядь. Там ёсць сцэна, дзе братэрства сталі, там два хуя з братэрства сталі натыкнуліся на паўпаламанага секюритрона. І яны яго просто раз'ебашылі, блядь. Я хотел сказать, да, што ён ж там паламаны быў. Ну так, ну ён быў паламаны, але гэта адзіны, блядь, секюритрон ва ўсім серыяле. Там больш... там быў другі яшчэ. Быў яшчэ Віктор, які таксама сядзеў недзе там, блядь, на старой базе анклава, прасежваў задніцу сваю, і ўсё. Як этот полез на ХДРС-ку паглядзець, што зараз глядзяць, і, сука, блядь, сапраўды там, ну, праз 2, 3, 4 на 5-м экране, блядь, Lost. Ну, походу, люди так, яны распазнаюць годноту праз... Бля, паглядзі, гэта, ты 100%, блядь, не глядзеў The Point of View, блядь. Паглядзі, ну, з іншага... Не, блядь, Person of Interest, там пра гэтат... Гэта серыял зрабіў Нолан, там сінапсіс такі, што агента знаходзіць быўшага сакрэтнага агента знаходзіць такі вучоны і кажа: блядь, давай дапамагай мне ратаваць людзей. У мяне ёсць магчымасць прадказаць, які чалавек будзе ў небяспецы, ты будзеш дапамагаць мне іх ратаваць. І там далей пачнецца, блядь, такая нахуй завязачка нехуёвая. Паглядзі якой, ён таксама стары, і я вельмі здзіўлены, што, сука, ніхто, блядь, на прасторах гэтат інтэрнэта не ведае і не чуў, ну, рускаязычнага, расійскамоўнага інтэрнэта, ніхто не чуў, блядь, аб гэтым серыяле, а ён вельмі ахуенскі. Прям не сорамны. Прычым там табе яго глядзець, блядь, да жопы. Там, па-моему, кожная серыя па гадзіне, в першым сезоне там 23 серыі, там нешта такое. Іх сезонаў 5. Ну, на 5-м сезоне бачыў, што там альбо грошы зарубілі, альбо што, ім прыйшлося так хуценька скончыць. Ну, прям ахуенскі, блядь. Навошта пераглядаць, сука, Lost у 26-м годзе? Ну, я зразумеў, так, ну, няма чаго глядзець. Ну, можна ж штосьці паглядзець старое, што не глядзеў. То бок, ну, калі табе не хочацца глядзець нешта новае, а проста пераглядзець старое, знаёмае, блізкае, то просто пачынаеш глядзець годноту мінулых год. Я і так ужо ўсю хуйню апошнім часам папераглядаў. Я пераглядзеў увесь серыял Better Call Saul нядаўна. Часткова пераглядзеў Breaking Bad. Зараз, ну, я яшчэ паралельна гляджу серыял From. А я чакаю, каб выйшаў гэтат, хутка ж выйдзе апошняя серыя сезону. From? Да. Ну, зараз ж выходзіць. Цэлы сезон глядзець адразу? А я так звычайна заўжды раблю. Я з тых, хто глядзіць залпамі. Ну, я таксама там не глядзеў першыя, здаецца, штук. Я паглядзеў спачатку першыя 3, потым не глядзеў доўгі час, і вось нядаўна пераглядзеў адразу некалькі, і літаральна мне засталося апошнюю дачакацца. Вось, гэтак, што яшчэ можна паглядзець, ну, з такой, калі хочацца гэта і гледачам магу параіць, праву абвестачку, гэта паляванне на Унабомбера. Першы сезон прысвечаны гісторыі Унабомбера серыяла, а другі сезон ён ужо аб выбухах у Даласе. І ты глядзіш, і там весь сюжэт, гэта, блядь, сапраўды так і было. Сапраўды
Ну, на некомпетентнасць я на всякі выпадак сапраўды некомпетентнасць уладаў, сапраўды іхняя попусцительнасць федеральных уладаў, сапраўды ілжывыя паскудныя журналісты, там вось все і все роўна гэтат так казаць все скончылася добра. Гэта ён скончылася добра, ты маеш на увазе ты маеш на увазе выбухі гэтых ладункаў. Не, ну я каб не гэтат, я каб не спаль... Не, гэта ўжо не абунабомберы, гэта падзеі ўжо, я ж кажу, гэта пра выбухі ўдалася, калі там я забыл на нейкіх спаборніцтвах ці што там было. Это ў 90-е, там гэта унабомбер, гэта першы сезон, а ён таксама цікавы. Вось, а яшчэ калі гэтат можаш паглядзець, калі ты не глядзеў, боже мілы, Монтана. Я чуў, як гэтат маргінал раілі, ён такі, я не хачу гэта глядзець. Эйфарыю трэба паглядзець абавязкова, я лічу. Зараз гэтат... Yellowstone, вось, серыял Yellowstone. Гэта пра сям'ю, якая трымае сваё ранчо у Монтане каля гэтат заказніка Yellowstone амерыканскага. І іхнюю зямлю пастаянна хтосьці хоча гэтат забраць сябе. Вось, таксама нармальны гэтат серыял. Мне падабаецца, як там... ты хочаш мяне адгаварыць глядзець Lost. Пачакай, адна справа, калі ты не глядзеў Lost, і табе цікава. Табе не падабаюцца жанчыны, паспрабуй вось гэтую там таўстушку, паспрабуй гэтую худышку. Вось фімбоя возьми там, блядь, вось там намаляваны хаця бы. Не, я кажу, што просто, што ты сам кажаш, што табе няма чаго глядзець, і з-за гэтага ты вымушаны. Не, мне ёсць што глядзець, фільмаў-то дохуя старых ёсць, я магу іх глядзець вось новыя, яны для мяне будуць новыя так ці іначай, якая мне розніца, блядь, гэта будзе новы фільм, які вось нядаўна выйшаў, ці новы менавіта для мяне. Я не такі ўжо фільмазнаўца, я не ўсе фільмы, блядь, нават асноўных нейкіх рэжысэраў у сваім жыцці бачыў. Але гаворка толькі пра тое, што я не хачу зараз нічога новага глядзець. Я хачу толькі пераглядаць старое. Калі захочацца новае, то магчыма, але гэта дакладна не будуць менавіта новыя серыялы, хутчэй за ўсё. Гэта будзе нешта такое, што ўжо выйшла цалкам, і пра гэта ёсць добрыя водгукі. Іначай, блядь, вось новыя серыялы, я ў прынцыпе я зарокся, што я ніколі не буду глядзець нічога ад Эрыка Крыпкі зноў, і нічога ад стваральнікаў Lost. Нягледзячы на тое, што мне падабаецца там першыя некалькі сезонаў Лосту, але From, напрыклад, глядзець ужо амаль немагчыма. Просто, блядь, ты глядзіш серыял і адчуваеш, як знікаюць вось гэтыя дарагія хвіліны твайго жыцця. Прычым абсалютна бессэнсоўна. На экране не адбываецца ніхуя, блядь. Бля, Yellowstone паглядзі. Окей. Ён, здаецца, скончаны, плюс у іх ёсць некалькі спін-оффаў, таксама пашыраючых, і ўсё чыста з, як гэта казаць, з прыцэлам на тое, што, сука, ёсць зямля, ты ўладальнік гэтай зямлі, і ты адказны за гэтую зямлю, а все, хто хочуць забраць... Не, ну Tower Defense, іх же ж пастаянна змяняюцца карты, там же ж такі типа сюжэт, што я одну кропку абараніў, далей рухаемся наступную абараняць. Ось. Што там гледачы пішуць нейкія парады, што яны глядзелі? Абсалютна. Усім похуй. Усе чакаюць галоўнага госця. Мае стрымы цяпер глядзяць выключна для таго, каб паслухаць Олега Фрэна.
Не, ну просто яшчэ канфа не збіраецца ніхуя. Так, что тут Олег пишет, что его сейчас спевают бывшие депутаты РФ, нынешние иноагенты. Напиши, как вникаете разом с ними заходить. Так. Бля, приколи по Пономаров зайди, блядь. Ну, гэта было б падзеяй насамрэч. Ты бы размаўляў з ім па-расейску? Не, не. Ну добра, я Ён же правильно, размаўляю. ён же хороший русский. Хай терпіць. Так ён же кадебіст. Ну похуй, хай терпіць. А, Хорошие русские павінны разумець мову сваіх гаспадароў. а ты этот миротворца глядзеў? Серыял? А я думал, ты про сайт. Что за... Ну так. Я там хутка апынуўся, дарэчы, на гэтым сайце, хутчэй за ўсё. Да, похуй, блядь, там... Там же ж гэты вось, якога захуярылі у Польшы расійскі этот мастак. Ну не мастак, ён, ну, карикатурыст. Ну, якога забілі. Вось, і ён ж таксама там спачатку этот, за яго там пісаліся, типа, губамі за ўсё эмоцыі, а потом хуяк, блядь, а ён на миротворцы. Ну, ёсць і больш красамоўныя прыклады, вось узяць таго ж Радзівона Батуліна. Ён таксама ў миротворца, нягледзячы на тое, што ён ваюе за Украіну. Ну, блядь, охуенно. А ён за чаго ж ён Крым, типа, прыязджаў калісьці? Не, просто, типу, правакатар, біўся з ментамі, нешта такое там. Ну, это падобна на яго, ну так. Яму ж там нават забаранілі ўезд, по-мойму, ва Украіну. Ну і мы бачым, як ён працуе. Не, ну, блядь, правильно, приезжают всякие, блядь, пиздить, нахуй, украинских мусоров, что это такое. Ну, провокаторы, так. Блядь, фашисты, бендеры. Пиздить украинских лахвичев. Так этот, блядь, миротворец, ты глядел сериал? Не, я пачаў яго глядзець, і мяне неяк рыгаць пацягнула, шчыра кажучы. Вось просто з першых кадраў неяк не зайшло. Я яшчэ так паглядзеў, там нібыта трэба глядзець яшчэ, каб разумець сюжэт, трэба паглядзець гэтую Суицид Сквад, ці яшчэ некую хуйню. Да, другую частку. Я подумал, ну пизду, я, блядь, не глядел до этой поры, не збираюсь. Ну, охуенный, блядь, так фильм классный, и сериал топчешь. Не ведаю, фильм... Я памятаю, блядь, что основное, что ходило у сетеве про гэты фильм, гэта охуительный вобраз Джокера, блядь, які яны стварылі для яго. Я памятаю, что гэта першая. А як я буду глядзець другую частку, не бачучы першую? Вось я табе кажу, что пасля таго, як яны так вадзенька абасраліся з першай часткай, яны выпусцілі Suicide Squad 2, толькі ён ніяк не звязаны з першым фільмам. Там на яго просто похуй. Там толькі Харлі Квін засталася, хто Аманда Уоллер, по-моему, нават Аманда Уоллер іншая. І ён ніяк нахуй не звязан. То бок там частка 2, я не ведаю, навошта яны паставілі частку 2. Его можна глядзець цалкам як першую з асноўную гэтую. Першы фільм я таксама паглядзеў адзін раз у сваім жыцці і зразумеў, што першага фільма і не было ніколі. А другі, да, там ты просто другі ўключыць, там, блядь, ну Джеймс Ган яго зрабіў, там табе спачатку прэзентуюць, вось гэта ахуенна, вось гэты класны, вось гэты злодзей. Потым пачынаецца першая сцэна і палову, блядь, іх забіваюць пізду. А ты думаў, типа, о, зараз з імі сюжэт будзе. Не, гэта мне нагадвае Дэдпула фільм, я ўжо, праўда, не памятаю, які гэта быў па ліку, дзе ён збіраў цэлую каманду сабе.
нейкіх ахуительных супергерояў ці суперзлодзеяў, а потым яны здохлі ўсе просто за одну хвіліну. Ну, не зовсім, там прям не все сдохли, але просто, что Джеймс Ганн, так сказать. Ну, Джеймс Ганн, ёбан. Дарэчы, а ты глядзеў гэты Глядзеў, как новы мяне- Дэдпул і Росамаху? Да. Мне не вельмі зайшло. Я у такой супергероікі я расчараваўся. Ну, типа, там вось фанаты павіжалі, але для мяне Марвел здох, калі я паглядзеў трэцюю частку Чалавек-мураш. Вось там фільм про тое, дзе ён у квантавым свеце быў. Ага. Калі глядзеў, ты не ведаю. Я не Глядзеў ты памятаю, гэта? я дакладна глядзеў больш адной часткі вось гэтага Чалавека-мураша, але я не памятаю канкрэтна, на якой я спыніўся. Там падзеі, там же ж, блядь. калі Танос шчолкае гэтат пальцамі, яго не забівае, таму што ён гэты час типа быў у квантавым свеце. Яго павінны былі дастаць, а той, хто стаяў за прыборам, яго Танос распыліў. І вось ён там колькі часу быў, і нам паказваюць вось всю гэтую шоблу-воблу. І чым вось квантавы свет, у іх то ён выглядае так, што ён як наша ўселенная, таксама там людзі жывуць, разумнае жыццё, блядь. Ну, зразумела, типа. Ну толькі в супер маленькіх маштабах. Окей, напрыклад. Але у гэтым квантавым свеце ён же Чалавек-мураш, ён можа, сука, яшчэ менш памяншацца, блядь. І я такой, сука, да куды, блядь? Як гэта працуе, блядь? Там просто, каб патрапіць у гэты квантавы свет, вам патрэбілася вось гэтыя часціцы піва, хуіма, блядь, неяк адкульсьці як здабываць, блядь. Я такой, сука, блядь, якая хуйня, блядь. Ну і все, я все фірмы Marvel, я... Ну і DC таксама, просто DC ніколі так на коні не быў, як Marvel. Ну, мне, типа, Супермен мне спадабаўся апошні. Але, блядь, просто глядзець Marvel, ну, типа, з Росамаха, Дэдпул, это тое самае, блядь, глядзеў, типа, сука, гэта такая хуйня, блядь, такая, ну, панапікалі всякай хуйні для людзей, якія у якіх синдром гэтага уцёнка, типа, о, гэта ж той самы, гэта Чалавек-факел, о, гэта ж гэты Блейд гуляе гэтат, як гэтага негра завуць, якія Уэсли Снайпс гуляе негра, ой, точнее, гуляе Блейда, ура! Уэсли Снайпс згуляў негра, блядь, хочу такую новину на правом куце. Вот, тому, типа, блядь, это у меня, коли что, так вебка твоя выводится постоянно с Дискорда. Дякую, я гэта запущу. Ну, коли ласка. Вот. Таму не, блядь, мне гэты фільм не зайшоў. Не, ну там экшон быў, мне спадабалася. Значная частка сучасных фільмаў, яна не толькі тупая, яна яшчэ і экшон развучылася рабіць эфектна. Не ведаю, мне здаецца, так заўжды. Зараз прынята здымаць фільмы, у якіх ніхуя не адбываецца, а потым на каментары пра тое, што, ну, на экране просто статычная картинка, блядь, адказваць, што у вас просто ADHD, ADHD, синдром, блядь, дефицита уваги, поясняю для гледачоў. Так. І вы просто развучыліся ўспрымаць сапраўдную творчасць. А там просто нихуя на экране не адбываецца увесь фільм, і толькі пад канец, ну, героі, персонажы пачынаюць нейкія дзеянні прымаць. А дагэтуль просто бессэнсоўны нейкі пиздёж або статычная картинка, блядь. І гэта нават не стыль серыялаў Вінса Гілігана, дзе сапраўды шмат ёсць гэтай працы са статычнымі карцінкамі, але прынамсі там, блядь, штосьці адбываецца, сюжэт цікавы. Ну, не ведаю, я спрабую згадаць, типа, вось першы драпежнік. Типа, там быў вось прям
Ну добра, там забойства былі типа на гэта які год, блядь, 70-й, да? Там, Драпежні? Не, по-моему, напэўна, гэтым у драпежніку, там же у першых хвілінах фільму адбываецца масавая перастрэлка, блядь, ужо. Наколькі я памятаю фільм, то бок яны трапляюць да гэтых в'етконцаў, ці як іх там, і пачынаюць з імі хуярыцца. Не, просто вось, якраз таки гэта масавая перастрэлка, так а чым яна адрозніваецца ад таго, што зараз робяць? По-моему, ну просто экшон ты так не Розніца ў здымеш. тым, што экшону няма, увесь экшон сучасны, ён камерны, блядь. Вось як у серыяле The Boys. Просто зняць фінальны эпізод, у прынцыпе фінальны сезон, у якім не будзе ніякага маштабнага экшану. Просто нейкі перапіхон, блядь, бойка у замкнутых памяшканнях паміж двума бомжамі, блядь, і ўсё. Чакай, у цябе ж спачатку прэтэнзія была, што экшону няма, зараз ты ўжо кажаш, што экшон камерны. Ну да гэта не экшон, блядь. Камерны экшон гэта не экшон. По-моему, не, ну, чакай, у нас экшен гэта што? Гэта дзеянне. Дзень. Тебе прэтэнзія, што картинка статычная, а зараз высвятляецца, што картинка не статычная, робяць экшон, ну просто ён, блядь, не маштабны. Ну так. Ну, гэта не цікава глядзець. Ну экшон гэта калі ты вось глядзіш на экран, не можаш вачэй адарваць. А калі просто ты вядома, ты можаш, блядь, зрабіць картинку, у якой просто будуць пікселі, блядь, рандомна змяняць свой колер, і гэта будзе таксама экшон. Ну гэта ж Джон Вік. А? Ну, Джон Вік, вось, гэта ж камерны экшон. Я не ну, там да халеры сцэн. А, ну, бля, охуенно. Я, в прынцыпе, мала боевікоў глядзеў у сваім жыцці. Вось фільм «Нянькі», вось гэта я разумею экшон, блядь. Там постоянно... Это про братоў-близнецоў? Конечно, там вось калі бойка адбываецца, там, блядь, і нахуй табе і просто порошком нейкім поебальніку і драку ў басейне, блядь, якая скончваецца тым, што ў басейн кідаюць гэты абагравальнік электрычны. Вось гэта я разумею, блядь, бойка. Блядь, ты і што, нядаўна пераглядаў гэтае кіно? Блядь, просто круціцца, сцепляючы, блядь, па зямлі. Вось гэта я разумею. А не ваша гэтая хуйня, блядь. Хоумлендер, а? Ты нядаўна пераглядаў гэты фільм? Не, я яго даўно глядзеў. Я просто памятаю яго амаль што вось на памяць. Хібануцца. Ну, гэта фільм майго дзяцінства. У мяне ў дзяцінстве былі DVD-дыскі з тыпу фільмамі для дзяцей. І адным з гэтых фільмаў быў фільм «Нянькі». Там шмат такога было. Быў фільм «Лысы нянька». Таксама ахуенны, дарэчы. Там экшона, блядь, пабольш, чым у любым з сучасных ці то серыялаў, ці то фільмаў, які вы не возьмеце на разгляд. Там гэты, блядь, лысы хуй, я забыў, як... Я не узгадаю сам, я ніхуя не памятаю. Бля, Брюс Уиллис? Секунду. Не, пачакай, іншы, Стэтхэм. Лысы хуй. По-моему, так, мабыць, Стэтхэм. Бля, секунду. По-ангельску называется Pacifier. Пацавацца. А, Вин Дизель, вось. Вось, Вин Дизель. Ах, это лысы хуй. Так. Я просто не адрозніваю лысых хуёў, не магу узгадаць іхнія прозвішча. У прынцыпе, гэта досыць цікавы феномен такі у кінематографе, што ў пэўны час просто існавала нейкая плеяда актораў, якая здымалася выключна ў баевіках, і людзі просто рэальна хадзілі на фільмы тыпу са Шварценеггерам, з Вин Дизелем, са Стэтхэмам. А зараз такога, у прынцыпе, не назіраецца. Калі ты бачыш нейкі добры фільмец, то гэта звычайна нейкі новы рэжысэр, нейкая маладая кроў. А менавіта, каб людзі ведалі пра канкрэтных актораў і хадзілі дзеля таго, каб на іх патарашчацца ў кінатэатры, ну, я больш не назіраю. Да не тое, каб у кінатэатры, а хаця проста адкрыць там на ХДРС і бясплатна глянуць. Мне здаецца, ты, блядь, недавно пераглядзеў і фільм «Нянькі». Я не глядзеў даўно фільм «Нянькі», блядь. Ты, блядь, яго недавно пераглядзеў. Не так даўно, ты пераглядаеш, блядь, «Лост».
ты Я просто пераглядаю адмаўляешся ад таго, каб паспрабаваць паглядзець штосьці нармальнае, але сука не з я твайго спецыяльна дзяцінства. гэта ўсё гляджу, Не, ну, каб бля, ну я ніколі табе, сука, аніме не параю, блядь, да, вось дакрануцца да жанру, цэлы час які сяжу існуе нахуй, выключна блядь, і для раю дзяцей гэтаму і маргінезу аніме. педафілаў. Спецыяльна я гляджу гэтыя пазіцыі, каб ніколі не пачаць прыслухоўвацца да аніме рэкамендацыяў. Ну, бля, про педофилов это правда. Засилие нейкага, блядь, лалікону, і оно, ну... Я не ведаю, чаму, блядь, ніхто вось гэта не спрабуе неяк абмяркоўваць. Давай мы с тобой обмеркуем. Не-не-не, на нас похуй, блядь. Открытый микрофон на канале Маргинес, давай. Можешь выказать весь свой боль. У нас зараз ёсць з'ява, дзе застасункі, просто застасункі 20-гадовай дзеўкі з 30-гадовым мужчынай ужо пачынаюць верашаць, блядь, педафілія, як так магчыма, блядь. Ты скажаш, што гэта, блядь, хуйня нейкая, гэта хворыя людзі, я з табой пагаджуся, але мне пытанне, у нас ёсць цэлы пласт масавай культуры, дзе падобных намёкаў, дзе маладыя вось гэтат лалі ліпнуць да галоўнага героя, ён дарослы, блядь, і ніхто ніхуя про гэта не кажа, блядь, типа, ну, я не ведаю, я не бачыў нідзе не чуў, каб хтосьці спрабаваў адмяніць, блядь, аніме, адмяніць японскую культуру, хаця, ну, мне здаецца, калі мы ўжо чапляемся да такой хуй, ну, па табе бачна. Калі мы хочам, калі мы спрабуем, блядь, гэтат... Ну, дарэчы, ж добры жэст паказаў. Я таксама, як і Цісак, лічу, што лавіць педафілаў на 13-гадовых дзевак немагчыма, бо па заветах гэтат... Сука. Па заветах Марцінкевіча... Не-не-не, по заветах Марцинкевича 13-гадовую девку я бы и сам. Не будем узгадывать про мой погляд на гэтае пытанне. Что? А які у тебе погляд на гэта? Что, типа, ён гэтага не казаў? Не, мой погляд такі, что узросты згоды не павінны існаваць на дзяржаўным узроўні. Что бацькі павінны вырашаць, калі іхнія дзеці робяцца паўналетнімі. Ну, типа, да, я бы дадал, что акрамя гэтага, калі бацькі, блядь, аддаюць сваю дзеўку, як, ну, натхняючыся прыкладамі адной, блядь, рэлігіі міру, дзе 6-гадовую дзяўчынку аддаюць у шлюб, я бы ўсё ж таки дадаў сюды магчымасць максімальнай, як яно называецца, астракізму, максімальнага шеймінгу, максімальнага гэтат, ну, не санкцый, ну, адмовы ад таго, каб быць разам з такімі сем'ямі. Максімальна. Ну так, ну гэта як з абортамі постнатальнымі. Постнатальнымі. Так, постнатальнымі. Дзе гэтат той фрэн? Яму здзейснілі постнатальны аборт. Больш яго ніколі не пабачыў. Што ты глядзеў на гэтат, на стрыме? Што замаўлялі? На стрыме я глядзеў беларускі нейкі фільм. Я забыў, як ён называецца. Забаўны фільм. Упала. Не, там такі постмадэрнісцкі быў фільм пра беларускую апазіцыю і міма кракадзіла, які ў яе патрапіў. Ну, карацей, фільм, у якім пра які складана нешта канкрэтнае сказаць, таму што ў ім была паказаная ўся Беларусь. Літаральна вось там за 40 хвілінаў гэтага фільму можна было азнаёміцца з усёй нашай беларускай культурай. Гэта вось як я нядаўна ў чаце прапаноўваў людзям прачытаць
каротенькае апавяданне Максіма Гарэцкага у лазні, якое цалкам характарызуе і саму лазню як з'яву з майго пункту гледжання і беларускую культуру. Прывітанне, беларусіян. Здорово, пацаны, я ненадолго до вас, бо у меня девчина супраць того, как я с вами размаўлял, и я тихонько, покуль иду домой, ось, я с вами посиджу трохи, ладно? А што, яна баіцца, што ты сыдзеш з сям'і да Олега ці да Лізы? Мне іншае пытанне, навошта ты свайго хлопца дзяўчынай называеш? Жаночы фільмой. Каб агентура не даведалася для этой, як это, блядь, слово, Колд. конспирации. Ну да, Ну, лёгка пераблытаць, блядь, кукалдизм и конспирацию, блядь. Ну, калі ты нацыяналіст, як бы сам Бог велел. Ты меня так не ображай больше. Выбачаюся, ты ж это, ідэнтарыст, мужик духа. Вот так. О, до речи, годку вспомнил. Ну ладно, с вами не обмеркуешь, наверное. Что там за годка? Блядь, готика, там эссенция духа. Ой, блядь. Я думал годку в сенсе одногодку, блядь, и годка як, ну, дзяўчынка. Я думаю, так, годка дзяўчынку нейкую можна абмеркаваць там за цицішкі, за попачкі, а тут зноў пра готыку, то бок антысекс. Абсолютно. Да не, блядь, это для натуралов, это хуйня. Для нормисов. Ну что вы тут обмерковали уже, цікавого? Блядь, там же ж этот ідэнтарыстку не пустили кудысь, я уже забыл, я, по-моему, досылал этот новину и запытал твоё меркаванне. Ідэнтарыстку не пустили ў краму гэтага Стерлігова. Не, ну там... французскую идентаристку, которая в 2021 году рассказала на телевидении, что ее пытался изнасиловать мигрант, осудили за публичное оскорбление группы лиц по причине их происхождения. Ось. Рух пишется? Это ж Оголе, вот это приколистая эта тема, что ты ж самые фемки не станут тебя оборонять, не станут традвайф оборонять, бо это для их, блядь, не жанчыны. Жанчыны для іх толькі тыя, хто вось думае, як яны, што трэба больш арабаў, блядь, запрасіць краіну, больш этих абдулокаў. Вось, там же даже некий был идентаристское крыло, типа этих, блядь, як это, не патриархальных, а консервативных феминисток. Консервативных феминисток. И яны феміністкі жорстка збугурцелі з гэтага, сказалі, што это все правакацыя, ахуяцыя, то бок яны нават не дапускаюць думкі, што можа быць вось і такое таксама меркаванне пункту гледжання вось правоў жанчын, што жанчыны могуць скрэцірваць тыўнага з правага боку там, да, тапіць за свае правы. То бок яны жорстка манапалізавалі вось гэта гаўно свае і нават, ну, магчымасці не даюць з кудахамі сваімі. Таму это такая рофільная сітуацыя, нічога дзіўнага, на жаль. Треба ось send them back, як Європарламенті гучало. Ось дай Бог, каб це ажыццявілася в реальності. Каб правый пад'ём з переворотом адбыўся все ж таки. Я не ведаю, по-моему, ідэя змагацца жанчынам за свае правы, яна не вельмі правая і кансерватыўная. Ну это ясно, но все, разумеешь, что все одно это классная идея. Калі ты не можешь зусім это выкараніць, трэба гэта узначаліць, разумееш? І вось гэтага пункту гледжання это прикольно. Ебать гэтых жанчын. Не, мы... Пачакай этот, пакуль далёка не сышла тэма, мне адносна нядаўна быў сведчым такога дыалогу, там узнялося пытанне тыпа пра вось што як зараз, гледзячы на ўвесь пиздец, які адбываецца зараз, як можна не быць феміністкай? И таки прикидываешь, типа, блядь, мужиков як скот вязуть, ну да. Ну, и там пишет в комментариях хлопец, каких прав не хватает, я не понимаю. Типа, я не против феминизма, просто интересно, каких прав женщин сейчас нету. Ему отвечают, женщин, не хуйня, блядь. Всякому хуемра. Во-первых, отношение к женщине. Она обязана соответствовать нездоровым стандартам красоты и в целом обязана что-то жениться, рожать и так далее. Нельзя ей просто быть хозяйкой своего тела. Также есть проблема, что почти все сделано под мужчин. Телефоны, седла велосипеда, машины и так далее.
Гэта калі хтосьці праслухаў яшчэ раз ён задаў пытанне якіх праў не Не, так это хапае і ёсць чацвёртая хваля фемінізму. Яна ж не пра правы канкрэтныя нейкія ў законах прапісаныя. Яны менавіта пра культурныя зносіны, пра тое, што мы маглі б назваць сацыяльным гендерам. То бок нейкае ўяўленне аб тым, як паводзіць сябе тыповая жанчына, як паводзіць сябе тыповы мужчына, ну і вымаганні да мужчыны і да жанчыны. Яны розныя, яны канкрэтныя, а хочацца, каб іх не было. Ну так. Ну, тут можна лёгка адказаць, што калі мы маем на ўвазе вось такі фемінізм, як Ксюшы Маляковай, напрыклад, вось такі прыпізнуты, то, канечне, не дай бог, як можна быць феміністкай тады ў сучаснасці. Але то у них нет советка правы права працаваць шахце, блядь, уранавай, вось такія неправы. Ну а як можна па-іншаму быць феміністкай-то ў сучаснасці, не вельмі ясна. Вось у еўрапейскай краіне цывілізаванай. Ну, вось шахты Рена не даюць працаваць, а яны вось хотелі б, можа быць. В сэнсе як бярэш і будзе феміністкай. Не, я маю на ўвазе, калі мы разглядаем нейкую уяўную, абстрактную, адэкватную феміністку, то якая магла быць яе павестка? Ключи куды паклаў, а вось. Не, ну я думаю, что супраць там сексуализации вот этой хуйни. Ну про правы тут... Я ж прочитал, блядь, только что. Блядь, сётла для велосипедов. Ну нібыта гэта не тое, што меў на ўвазе беларусіяна. Так нахуй слухаць беларусіяну. Ён, па-перше, не феміністка, па-другой, не жанчына. Так. Маткі ў яго няма, наколькі мы ведаем. Сирота, блядь. Ой, котик, я пришел. Беларусіяна до свайго хлопца зараз. Беларусіяна до свайго кота. Прикиньте, як было б смешна. Калі беларусіяна заходзіць у сваю кватэру, а там кот, і ён такі: «Эй, котик, я дома». Посмейцеся, калі... Блядь, а што ў гэтым смешнага? Гэтым котикам быў маргінез, блядь. Ясно. І цішыня просто, і потым апыняецца, што дома нават кота няма. І дома-то нема. Як про это было, белорусов, якія жылі на вуліцы і памерлі потым. Що, ад года, не ад года, 2 выпадкі былі. Польша, до рэчы, по-моему, это было. Так само забаўныя выпадкі. Так, адзін з іх быў як мной. Тому беларусіяна заходзіць у кватэру, а яна пустая, нават улічваючы беларусіяну, таму што ён здох. Ну да. Гэта насамрэч неблагія. Мне здаецца, нават былі такія або крэпіпасты, або фільмы нават з падобным сюжэтам. Ну я вам так скажу, конечно, ось я Obsession поглядел, меня вельмі ўразіла. Я вельмі рад вам поглядеть. Obsession. Я памятаю, як ты глядзеў, блядь, твой фільм про вампіраў, які гэтак на сінемаргенезе мы абмяркоўвалі. Ну, на гэты фільм я не глядзеў, а вось гэты я глядзеў все ж таки. І ён мяне вельмі ўразіў. А якога ён года? Гэтага, по-моему, 25-го, але ён зараз в кіношках ідзе. Ну, ось я недавно ходил на минулом тыдні, по-моему. Ён толькі пачынаўся. Ну, я думаю, уже можно пиратскую поглядеть. Калі осуждаем, конечно, пиратскую глядеть, але калі вы не осуждаете, то можете поглядеть. Я осуждаю пиратство. Яны пиздять. Пиратство — гэта праява анархакамунізму. Я ж не анархакамуніст, правильно. Сегодня вы бесплатно глядите Obsession, а завтра не донатите маргинезу за его творчество. Что это за хуйня?
Так яно і Так адбываецца. мы не домовлялись. А потым вы робіце Так, и вы купляете подписки на всякие Netflix и так само маргинезу не донатите. Спачатку былі падпіскі, потым піраты, а потым ліцвіны. Пиписка есть. Пиписка есть. Сус, ус, тас, тас. Я так разумею, блядь, Белорусьяна белорусияны пошел зараз молиться. приступ нахуй. Вы не видели этого Гарри Повара? На ютубе. Глядзелі. Ну, это 10 из 10. Вот это один, что лепш за Obsession. Что из того, что я Это видел. фильм Жудасов? Жах, так, Жахов. Это реально хоррор, то это не некий там триллер, это реально хоррор. И он, бля, я скажу, и он вот такие некие глубинные струны закранул во мне. Вот мой страх до жаншин внутрішній. Я вельмі охуенно. Конечно, калі ёсць магчымасць, я правил паглядзець менавіта ў кіно, бо там вельмі важны гук. Ну, як і ўвогуле, вы разумееце, у хоррорах. Але, ну, хаця Ну, просто... яго яшчэ пакуль няма на этот. Блин, по-моему, Obsession я таксама бачыў у нейкіх рэйтынгах, хацеў паглядзець. Але потым апынулася, што яго яшчэ ў лічбе няма наогул. Толькі ў кінотэатрах. А я ж не гой, каб хадзіць у кінотэатры і аддаваць там свае грошы. Правильно. Не, ну на гэта я правил сходить. Ось я еще сходил на Хокум. Хокум некая хуйня, ну чисто такое клише на клише. Ось, ну типа середний фильм. А ось Obsession вельмі мне зайшоў. Хуенно. Нешта Олег не спяшаецца да нас. Дарэчы, Что яму трэба, чаму ты блядь? вось беларусьяна не апынуўся на гэтым шабашы варшаўскім з расійскімі що за сепаратыстамі? Блядь, а что за такі шабаш? Там дэпутаты былыя, наколькі я разумею, хаця магчыма і цяперашнія прыязджаюць, каб абмеркаваць, як яны будуць Расію дзяліць. Да, ну что я там забыл, мне там что робить? Ну, типа, коли б ще заплатили б мне, знаете, за проезд, за жилье, за харчевание, я бы тогда и подумал, а просто так, блядь, ездить, ну, пиздеть не в чем, ну, я уже от этого нахавался за свои змагарские часы. Меня был колись живица запрошал на ось подобный форум этих деколонизации, да, России. Ну, типа, ну, классная идея, но это не они будут докладно вырашать. Что там Бля, вот, сука, что значит запросить белорусияну на форум деколонизатору России, блять, а белорусияна з якого боку? З боку Не, ну, нормально, калінінградських поедет туды нахуй нацыяналістаў. деколонизовать Калининград. Так. Формально гэта мае сэнс, бо я все ж таки грамадзянин РФ, тому я Ён грамадзянин я могу Калінінграду. Не, слухайте. Гэта Нашадок жестко, земли Канта. бо я Яму далі ключ ад гораду. реально маю выбарчае право. Я могу таким чынам трохи Нихуя себе. на 0,001 легітымізаваць іхні гэты шабаш, і ну то моё дзел мае некае значэнне мінімальнае. Ну так, а і беларуса забылі спытаць, таму як бы толькі рускі план будзе вырашаць будучыню Смаленскай губерніі. Ну это 100%. Все ж таки нават Смаляндия это проект не долучения до Беларуси, а незалежности, так что, ну, принамсі на першай Так, і стадії. таму Я ён прайграе. ДНР, ЛНР, я разумею. Проиграє не по гэтаму, але ну так. Не, менавіта таму ён прайграе. Ладно. Тут як бы мы в сутнасці згодныя, а это все уже дробязі, нюансы. О, белорусияна, ты глядел аниме нейкае за апошні час? Гляди, я карацей доглядел вось монстра. Я скажу, что, ну, мы с тобой обмерковывали, что я вось
весь, блядь, час чакаў нейкай развязкі ебейшай, нейкого вау. Я так, ну, нихуёво расчаровался, скажу тебе шире, то бок реально, блядь, там, ну, недосказанность некая ебейшая. И я пачаў Винланд глядзець, сагу об Винланде. Ось я поглядел 3 серии. Бля, я ж тебе казал, нахуй, не этот. Так ты ж сказал, что перший сезон нормальный. Маргінез, почекай, Маргінез зараз написал у чат гэтаму Олегу Ратуй. Твой гэты Рататуй, блядь, такі ж самы нахуй анімешнік. Меня до сих пор, блядь, так весяліць, калі ты яго запытаў на нейкім стріме, блядь, якія фільмы табе падабаюцца, ён пачаў нахуй адказваць, якое аніме я глядзеў. Я такой, сука, блядь, які нахуй праклён, немагчыма просто. Ну, Олег Фрэнк гэта літаральна вось такое крывое адлюстраванне сярэдняга лібертарыянца. То бок ён анімешнік, але менавіта такі анімешнік, за якога табе будзе сорамна. Ён для гэтага існуе, каб давіць вам на ваши незагаіўшыеся ранкі. І для гэтага я хачу яго сюды закінуць, каб ён хаця б, ну, вось, павесяліў нас сваімі аповедамі пра анімэ. Ён, дарэчы, ён з большай верагоднасцю пачне зноў распавядаць пра тое, што ён хоча Смаленчукам мову прыдумаць і гісторыю, а не пра анімэ. Праготаў, так. Так, 16-гадовых кулямётных хлопчыкаў, блядь. Куда? Да чего ты спытаў? Кавалкі цэглы. Да чего ты спытаў пра анімэ? А мы дагэтуль абмяркоўвалі... Відавочна. Мы дагэтуль абмяркоўвалі фільмы, серыялы, вось. А на конт Вінланда, я ж табе казаў, што там другі сезон соевы будзе. Нахуй ты яго пачаў глядзець? Так я-то не другі пачаў глядзець, ёпта. Цяміш? А, ты просто першы паглядзець, типа, а другі не глядзець, ну, все. Не, ну паглядзі, можа быць, там мне зойдзе, пакуль што мне вельмі зашло, то бок, ну, нормально так, серыю приколістыя, інтрыгуюць. Вось, калі я, можа быць, рызыкну, і я ўвогуле ахуеў, што там на MDB ёсць серыя з рэйтынгам 9,9, это пиздец, то бок, это літаральна амаль кожнаму она спадабаўся. Вось, да яе дайсці, это якраз, дарэчы, апошняя серыя першага сезона. На этом можна будзе скончыць. Уже... Ну, и ничего не рассказывай. Не спойлер. Не-не-не, я не буду спойлерить. Я хотел запытать, а ты Маргінез, ты глядзеў сучасныя зоркавыя войны? Я глядзеў один з фільмаў па зорных войнах, по-моему. Але просто один, я не займаўся. Побачыў, як выглядае тамашні новы Дарт Вейдер, і мне зрабілася дрэнна. І ўсё. Не тое, каб я быў аматарам, у прынцыпе, зорных войнаў арыгінальных, але вось гэта новае, гэта зусім нейкая параша. Чтобы Капустин быў не ухваліў. Капустин, а што, ён аматар зорных войнаў? Ну, он жесткий Дарт Вейдера фанат, я Дудю рассказал про это. Что он ну, я не глядел интервью у Дудя. Бля, я поглядел. Я не глядел, тому что я спадзяваўся, что мне яго замовяць на стрым, і мне яго не замовілі. Ну а навошта сапраўды гэта глядзець за бясплатна, правильно? Так. Навошта ўвогуле штосьці глядзець за бясплатна? Ну, стасункі з жанчынай за бясплатна таксама навошта? Ну так. Ты так кажаш, быццам бы гэта не база. Не база. Не база. Таму ты і жывеш у коробцы, блядь. Блядь, плюс 40 завтра нахуй. Плюс, блядь, 40. А в Афрыцы плюс 31 на полночи. Ну так ім і трэба. Иди на озеро. Ну для іх гэта ўжо ледніковы перыяд, насамрэч. А я сегодня купил земли 5 литров. Что? Купил 5 литров земли пакет. Не, я пачуў, блядь, что ты сказал. Сука, что это все значит? Ну, вот, делюсь с вами. Для рослин. Клеточков. Клеток больше не будет, а вот у меня будет. Беларусіяна, як ты ставішся да змены полу? Ну, нехай займаецца, нібыта просто, каб мне не прыходзілася это прызнаваць і говорить Богу ли там, знаете, как
не приходилось это признавать. На вы сам бы не нормальному хотел уровне. поспробовать? Ну, паспрабаваць трэба ўсё ў жыцці. Але Так. гэта ў меня ну на далёкай чарзе стаіць. Ну, то бок стаіць усё ж таки так перад сконам, так бы мовіць. У новай Беларусі будучыні, так, калі ўсе гештальты будуць закрытыя, можна будзе і пол бок гэта памяняць. Пасля вось спробы там стаць тым таусідам, оркам, вось такім эльфам там, ну, потым можна і пол змяніць. Каб розныя пражыць досвед жыццёвы. Ну, то бок ты, ў прынцыпе, не супраць зрабіцца такім мужчынскім фэмбоем. Пішуць у чаце ідэнтарызм гаўно, парыруй. Ахуенно. Пачакай, беларусіяна, няхай табе заданаціць з гэтым пытаннем, тады будзеш, блядь, парыжваць. Да, нахуй, я Не, лепей мне заданаць, а ён хай бясплатна адказвае. Ну вот. Я так скажу, вось калі хочаце, каб я разгарнуў думку, тады заданаце. А можа быць ты гаўну? Не, Калі гэта хочаце, каб ён разгарнуў думку, данаце мне. Вось. Каб чалавека адзаданаціў там нахуй 1 злоты, блядь, маргінезу і... Не, мне не беларусіяна задонатіць такі. 1 злот, у мяне мінімальны донат, там, прыкладна, $1. А колькі это польскіх рублях? 4. Прыкладна так. 4 польскіх рубліка. Ну, конечно, да. Конечно, да, слабовато. Вось ці то беларускі. Маргінез, а навошта ты чысціш, блядь, вушы зараз у кадры гэта робіш? Як А, будзе хулі есці не. зараз. А хулі не. Я б з'ел. Я б Просто з'ел. хацелася, вось магу так у камеру показаць. Я б Беларусіяна Івона могла з'ела так. аблізаць. Я облизываю. Не, просто немагчыма, ты просто брал. у такой Ты спякоце брал, немагчыма. Гэта нават не чыстка вушэй ад серы там нейкай, гэта чыста ад поту. Таму што калі у цябе навушнік цэлы час у вусе знаходзіцца, там просто, блядь, вода скопліваецца. Немагчыма цэлы час так гэтую хуйню цярпець. Упусе. Это полный пиздец, блядь. Я зноў таки моя думка, якія людзі, блядь, ну, дзякую маім продкам, што адстаялі магчымасць жыць у такім заебатым клімаце. Бо, бля, як жыць нахуй там на Так поўдні, пачакай, на твои продкі поўначы? палякі былі? Блядь, а польскі клімат дохуя адрозніваецца ад беларускага? Ну, Беларусі Та не. зараз трошкі прахладней, мне падаецца. Ну, калі мы, добра, калі мы возьмем гэтат, там, як гэта казаць, усход Польшы, там, типа, ну, блядь, маргінез, не гэтат. Ладно, все, братки, мой хлопец приехал, и он уже начинает там, тому я развитываюсь с вами. Давайте, обнял, поцеловал. Начинай включать аниме, блядь. Все, давайте. Серия запомповалась, давайте. Я тут еще вот запустил, так что сами разумеете, тут не до вас с вашим бдежом. Я пока не пройду, не могу ничем заниматься. Беларусіяну ён просто паралельно уключае готыку, аніме, блядь, і сталеркі свеженькі кал. Дорошенковский стрим. Да не, ну Дорошенковскі стрим ён акурат дае баф дадатковы, ён бы выправіў сітуацыю. Да, речь, нормальный был стрим, и девчина там адекватная надела. Ну, так она там так своими титишками трасла, что ой-ой-ой. Там потом я на инстаграм аккаунт зайшоў, там такие девосы, что скивица отваливается. Дошли потом в чат, мы потом поглядим. Для сябр пытаюсь, для этого, для хлопца. На третьем экране давайте, было что включить. Давай. Пока. Блядь, что ты мне не сказал, что ты сапраўды наляпіў гэтат фотаздымак, блядь, сябра Фрэна на мяне, жоўты кут, блядь. Я бы закинул гэтат скрин на канал. Так ты и зараз можешь закинуть скрин на канал. Ну, блядь, тут уже беларусіяна сышоў, блядь.
Дык гэта ж наадварот лепей. Людзі будуць прыходзіць, пісаць нешта. Ніхто, блядь, не прыйдзе на сходку. Даже твой улюбленный фрэнд, блядь, не прыйшоў. Не, сёння не атрымалася падрубіць канфу адэкватную. Адекватную, блядь. Толькі ватную атрымалася. У мяне быў глядач калісьці на канале, які заходзіў толькі для таго, каб напісаць у чаце «Привет» праз лацінскую «В» адэкватным беларусам. Ну і ватным там, безумоўна, таксама было праз «V» і беларусам праз «Z». А потым гэты глядач проста знік. І я не ведаю, дзе ён. Хутчэй за ўсё гэта быў нейкі Ну, потому украінец. что адекватные белорузы скончыліся, блядь, на стримах у Не, тебя. у мяне ёсць падазрэнне, што ён ужо не з намі, так бы мовіць. Таму што я бачыў ягоны аккаунт, і ён ужо выглядае як пусты, такі выдалены аккаунт. З чаго я раблю выснову, што Маргінез. ён... За кожным гледачом, блядь, сачыць, блядь, за кожным падпісантам, блядь, Да, пільнуе. не, ну гэта літаральна быў адзін з першых. Гэта літаральна быў адзін з першых гледачоў на стрымах, а потым ён знік. У мяне не так шмат гледачоў, у прынцыпе, і не так шмат з іх знікае назаўсёды. Асабліва з тых, што на самым пачатку сядзелі. Я вось літаральна ведаю лёс кожнага з тых людзей, якія пісалі мне ў чаце на пачатку маёй стрымерскай кар'еры, калі яе можна так назваць. Некаторую частку з гэтых людзей забралі ў армію, частка проста перастала цікавіцца контентам па нейкай прычыне. Частка знаходзіцца ў Беларусі, таму стараецца не пісаць. Частка походу ўжо проста не жывая, асабліва сярод украінскай часткі аўдыторыі. Гэта сумна. Мне здаецца, гэта Вось такі лёс. беларусіяна з'ебаўся, і адразу колькасць анляйну, лічба анляйну узрасла з 3 до 11. Я лічу, што гэта знак. Это знак... Што? Тебе 3 гледачы зараз глядзела? Так, пиздец. Ну, нудно сапраўды сёння. Да не нудно, блядь, спякотно, нахуй. Все, блядь, нагрэтае, перагрэтае. Так, яйки, блядь, потеют, тякуть. Анус увесь попрел. Хотя стрыма купился уже на самом початку. Тому я как бы задоволены цалком. Ну и добра. Не ведаю, што можна абмеркаваць яшчэ. Ты сачыў за канфліктам. Вось давай два канфлікты з табой абмяркуем. Канфлікт Зяленскага з Лукашэнкам наконт гэтых бомбаў і рэтранслятораў, і канфлікт польска-украінскі, назовем яго так. Я ж па-першае каментары пакідаў, а па-другое, блядь, мы высветлілі, што твой Пазнякоў пиздабол. Калі гэтат пра дэмсілы, які падтрымалі... Не, там не вывелася, што ён пиздабол, просто ён не спаслаўся канкрэтна на дэмсілы. Ён ніколі амаль што не спасылаецца канкрэтна на агентуру, каб сказаць, што гэта агентура. Гэта Пазняк. Трэба ведаць стылістычныя асаблівасці гэтага чалавека, гэтага публіцыста. Не, ну, блядь, что тут обмерковывать? Мне здаецца, у нас с тобой аднолькавая позиция. Что Украина не права, и что мы не прихильники того, как, блядь, Беларусь бомбили. Не, почекай, не, нихуя, ты, по-моему, прихильник как раз таки, как Беларусь бомбили. Я не прихильник. Да не то, как. Не, ну я, конечно, мог бы дзеля рофлу сказать, что так, бомбите Полесье ў першую чаргу и отдавайте его Украине. Пизда тебе, Дорошенко ебаный, блядь. Дорошенко заўсёды можа пераехаць на польскую частку Полесья. Яе тут не так шмат, можна зрабіць такія
як гэта называецца у індейцаў у Амерыцы, рэзервацыю спецыяльна для палешукоў у Польшчы, каб яны там жылі на сваіх законах і не здзейснялі экспансію. Ён літаральна спаслаўся. З таго часу, як з'явілася памылковая неабдуманая заява спадара прэзідэнта Зеленскага з пагрозы ў бок рэжыму, тады адразу у ДЭМ-СМІ і ва ўсіх лёгкіх рэсурсах пачаўся экстатычны верхал адпаведнай катэгорыі асобаў і радаснае чаканне ўбачыць. Ну і Пазняк заўсёды так піша. Гэта стылістычная асаблівасць. А я не магу прывесці канкрэтна, на што ён спасылаецца, таму што я не гляджу ДЭМ-СМІ і блогераў, якія маглі я таксама не гляджу радавацца гэтай падзеі. Таму як бы я магу толькі даверыцца Пазняку. Хаця нібыта гэта не сутнасць таго паведамлення, якое ён намагаўся перадаць. Таму што пісаў-то ён пра тое, што магчымы ў прынцыпе ядзерны ўдар з тэрыторыі Беларусі, на якім скончыцца вайна. Што спецыяльна будзе разыграная сітуацыя так, што Украіна пачне біць па тэрыторыі Беларусі. Ну я для гледачоў на ўсялякі выпадак таксама паўтару, што пазіцыя Пазняка заключаецца ў тым, што біць па тэрыторыі Беларусі нельга, таму што там нават не прабіць, рабіць такія заявы нельга, таму што нават калі Украіна не будзе па гэтых рэтрансляторах біць, то Расія скарыстаецца такой заявай, здзейсніць правакацыю, зробіць выгляд, што Украіна ударыла, каб справакаваць Беларусь на адказныя нейкія дзеянні ў бок Украіны. Такім чынам, вось нават не тое, каб нашкодзіць Украіне самой, таму што ў Беларусі войска амаль што адсутнічае бояздольнае, а наадварот, каб Украіна пачала актыўна ебашыць па Беларусі ўжо адкрыта, не проста расхуярыла беларускую інфраструктуру, а потым ужо можна з тэрыторыі Беларусі запусціць ядзеркай па Украіне і такім чынам раз'ебаць і Украіну і Беларусь проста чужымі рукамі. Гэта тайк Пазняка асноўны. Дарэчы, зараз Лукашенко, наколькі я разумею, там 2 дні вядзе закрытыя перамовы ў Расіі, і ніхто пакуль не ведае, чаго яны датычаць. Пазняк таксама ўжо выказваўся, што хутчэй за ўсё ядзернай зброі. Ну, паглядзім, як гэта будзе выглядаць. Не ведаю. Мне здаецца, Расія атрымала нейкую супер страшную пагрозу ад Злучаных Штатаў і іншых партнераў, што, пагроза ад Злучаных Штатаў? Не выкарыстоўваць ядерную зброю. Ты што будзе, калі Расія яе выкарыстае? Усім насраць, блядь. Трамп гэта просто... Не, гэта да Трампа яшчэ. Так, а хто будзе караць Пуціна, калі не Трамп, за ядерную зброю, за яе выкарыстанне? Бля, я не ведаю. Яны, як гэта казаць... Блядь, як гэты дырэктар не ФБР, боже мілыя. ЦРУ? ГРУ? Ну, можа, ЦРУ ці АНБ, ну, вось нейкая так замежная вось гэта спецслужбіцкая пасада, дырэктар перад пачаткам вайны Расіі і Украіны, ён ездзіў, блядь, некалькі разоў лятаў, прама вось накануне, некалькі разоў лятаў у Маскву. Ну і табе падаецца, што гэта нейкая сур'ёзная перад асцярога, каб Пуцін не ўжыў... Не, ну зразумела, што там... Не, гэта я кажу да таго, што нейкія дамоўленасці па-любому ёсць. Ну, як мы бачым, тое, што ні адзін з бакоў не б'е сапраўды па цэнтрам прыняцця вырашэнняў. Што банкаўская стаіць на гэтат у Кіеве, што гэтат... Ну, што там, Кремль таксама, там адзін дрон
і то нічога не зрабіў, што піцерскі гэты эканамічны форум там спачатку хуярылі дронамі на пачатку піцерскага форума, а потом хуяк, все. Мы больше. Не, я готовы поверить у тое, что я готовы поверить у тое, что ёсць дамоўленасці па тым, каб не біць паражцы, гэта праўда. Хаця зараз яны нібыта ўсё паступова здымаюцца. Трамп недавно сказаў, што у Украіны добра атрымліваецца бомбіць рашку, блядь, рашкаванскую нафтавую інфраструктуру, давайте яшчэ. Вось, а то, Нет, ты не разумеў. Путіну похуй, колькі, блядь, Украіна будзе бомбіць гэты ябаны Белгарад. Путіну похуй, колькі Украіна... Украіна, яна не бомбіць Белгарад. Украіна, яна подрывае нафтавую інфраструктуру, праз якую ў Крыму цяпер ужо, блядь, выбачаюся. Вы ж гэта чуеце. Ну да, это не хуёво чуваць, блядь. Спадзяюся, там усё добра. Значыць, я штосьці казаў. Што б'юць па нафтавую інфраструктуру, праз якую расейцы знаходзяцца ў адным кроку ад таго, каб масава, блядь, карыстацца талонамі, нахуй, на заправцы. То бок гэта ж ўжо не бомбленне Белграда. Гэта чацвёрты год войны, я просто кажу аб тым, што Расія таксама бомбіць там, блядь, что она там подорвала такое в этот, не в Киеве, а там на Заходе, газовый этот, ну, станцию, якая отказывает за трансфер газу, там, за перераспределение, некую такую вельми важную инфраструктурную хуйню, блядь, так само, замест того, как, ну, просто, ну, умоўно кажучи, можно было бы бомбить по людям, якія прымаюць вырашэнне аб тым, каб вайна працягвалася. На банковской. Война бы скончилась, а гэтага не адбываецца. Война не скончилась, я не згодны абсолютно. Калі Путина забіць, то война не скончыцца. Путина не, ну, можно акрамя война не скончыцца. Так на банковской не один Зеленский. Тут размова ідзе аб тым, што сапраўды па гэтым людям нічога нікуды гэтак не ляціць. І гэта ўплывае на тое, што ну, якія адказныя за прыняццё всякіх вырашэнняў, каб вайна працягвалася. Ну, таких людей дохуя, калі ты кажаш, калі Зеленскага забіць, ну ніхуя, блядь, толькі гераізм Зеленскага дапамог, паўплываў на тое, каб Украіна першыя самыя складаныя тыдні, месяцы на пачатку вайны прастаяла. Ты гэта просто... хуйня з галавы ўзятая. А як ты гэта дакажаш? Што гераізм Зяленскага менавіта спрычыніўся да таго, што Украіне ўдалося выстаяць у першыя дні вайны. Чаму, напрыклад, не польская зброя, дапамога фінансавая ад Польшы? Чаму смеласць Зяленскага? Таму што ёсць уражанне, што маральны баявы дух гэта не проста нейкая, як гэта казаць, ну, забили бы Зеленскага, был бы казус Белли. Не забили, калі б, напрыклад, ён з'ебаўся. Калі б Зеленскі съебаўся, блядь, і все похуй на гэтую вашу Украіну, я поехал, бля, адпачываць на захад. Ну, безумоўна, было б складаней, а гэта не азначае, што вайна б скончылася на гэтым. То бок, магчыма, было б сапраўды складаней весці вайну ў такіх умовах, але яна б вялася. То бок не адным Зяленскім адзіны у гэтай вашай Украіне. Не, ну калі ты хочаш сказаць, што у Расіі, у Украіны пабудавана такая сістэма, як у Іране, што колькі ты там, блядь, верхушку не знішчай, у іх все роўна дастаткова эфектыўны дэцэнтралізаваны ўзровень прыняцця вырашэнняў, ахуенна. Ну, про Украіну я не ўпэўнены, што такая сістэма была збудаваная. Хутчэй Зяленскі імкнецца зараз да стварэння такой сістэмы, чым сапраўды яе збудаваў. А ў рашцы я абсалютна ўпэўнены, я перакананы, што ў рашцы асноўныя рашэнні прымаюцца, калі нават, я скажу па-іншаму, асноўныя рашэнні, яны, нягледзячы на тое, што могуць прымацца Пуціным, у гэты канкрэтны момант, калі Пуціна не было, прымаліся б якім-небудзь іншым КДБшнікам. Таму што ў Расіі на вышыні іерархіі знаходзіцца ФСБ.
Адпаведна, просто калі Пуціна, напрыклад, забілі, то ФСБ унутры сябе просто выдвинула б новага фронтмена, новага гэтага рэпрэзентанта іхніх інтарэсаў, і вайна працягвалася. Блядь, хто ў іх этот глава ФСБ? Хіба гэта не ён на пачатку абвяршэння вайны Пуціным там стаяў, блядь, заікаўся, нахуй. Слоў двух не мог звязаць. Не, ну, глядзець на фармальную іерархію ФСБ гэта неяк дзіўнавата. Там, ну, ФСБ, блядь, у КДБ, напрыклад, у беларускім, вось таксама кіраўніцтва, вось канкрэтна хуй, які з'яўляецца дырэктарам КДБ, ён перыядычна пасылаецца нахуй. Гэта не паказчык, таму што КДБшнікі, яны застаюцца. О! Вось, нарэшце, у нас асноўны госць прыйшоў. Да таго, што КДБшнікі, яны застаюцца, і яны выконваюць сваю ролю кіраўнічую. Нягледзячы на тое, што вось гэтая вярхушка, просто вось гэты дурачок, які павінен, зноў ж такі, быць проста рэпрэзентантам. Ён можа змяняцца перыядычна. Чё, сябры, добрый день. Сегодня я присутнічаю на конференции. Мне дуже сподобалось. Нахуй добрый, блядь. Ты температуру бачил на улице? Я ведаю, ну, тяжко. Ну, мне спочатку было тяжко, а потом я зрозумів, что здесь столько добрых людей есть. И... Так, а можно камеру включить? Как на гэтых добрых людей поглядеть? Он затарился уже, что я хотел побрать. Ты дальше попасть на YouTube? Не, туда я стрим рубать не буду. Покажи желтого кота. Покажи желтого. Идите до лихой Мары. Надо же еще этого нашего Максима. Максима там внизу, по-моему. Бля, можна дайсці кудысьці, дзе людзі не пиздзяць? О, Лизонька, привітанішкі. А вы что, пьяная? Уж якая вам Лизонька, блин? Где Олег, там и ты. Вось Олег литерально. Я просто только что в чат и побачила, что Олег с вами, и я вырашила доучиться. Гэта правильно. Вось Олег пабыў на конференции свободных народов России. Вау! Олег, калі ласка, кароткі рэпартаж з месца падзеяў. Мархінес, пачакай, Олег, а ты быў як прадстаўнік якога народу России быў на гэтай канферэнцыі? Давай, до сустрэчы, до завтра. Ну давай. Ладно, до побачення, Олег. Хутка ты, конечно, ад нас ходишь. Лепш, если ходзіць рано. Я просто ну да, типа, да, здаецца, што ён все яшчэ, блядь, там і не хоча ўключаць пацанам камеру, показать, блядь, гэта жоўтага кута з Інгрэй, блядь, там такая цішота. У меня есть, ну, я немножко зарабил видеоролик, где я стою насупраць бело-блакитно-белых сцягоў, вышел там на микрофон, там скончилось мерапрыемства. Я там так с тобой цяпер вітацца нельга, ты зашквараная. И я выражаю, что это тоже такая дурня получилась, хотя мне кажется, соромно как бы, но я ведаю, может потом выложу на своем канале. Потом скажешь выдалить, так и яны выканаюць гэтую просьбу. Ай, ну не кажи так уже. Да ладно, что я такого сказал-то? Вось калі б я назваў усіх гэтых людзей КДБшнікамі, гэта была б іншая сітуацыя. Дарэчы, Ліза, мы бачым, што ты гуляеш у цывілізацыю прямо зараз. Бля, пробачьте, я литерально свернула цивилизацию, как поесть. Как поесть контенту на моем стриме. Так. Ну я не чекала, что будет настолько круто, что Олег на конференции там. Так, вітаю всіх. Сегодня с вами Олежа. Вітаю. Олег, а ты там ну, то бок это конференция народов России, то бок ты там кого представлял? Белорусов, як на Лиза, ты все пропустила, уже пожартовал. Бля! Так, что там, Олег, ты волонтер? Протягивай. Там, волонтер! Спочатку
пошел в вольный Смоленск, потом познакомился с кое-кем, не буду казать с кем. И он мне отказал, что треба пойти на мероприемство, мы тебя там закликаем, тебе треба познайомиться там з людьми. Я кажу, навошта? Потім, я спочатку йду як репортер для себе і для вольного Смоленська. Вольний Смоленськ, типа, в дурне. А як я знайшов сувязі з тим чоловіком, з яким вони не самі не мають сувязі. Незалежно. Потім я йду туди. Знайомлюся усіми, як ён запрошав. З представниками там рухів незалежних народів Росії. Там, неважно з ким. Потім, що там відбувається? Ай, пробачте мене. Я беру пару интервью, и потом оказывается, что я там по его плану должен был там еще выступить. Я маленько одурел. Пробачте меня. Ну ти ж виступив, показав їм, як треба. Я одурел? Там, типа, я не ведаю, як отказать. Я не поспевал зразуметь, что мне треба. То есть, меня, я как репортер туда закликали, потом отказали, что мне треба познайомиться спочатку з гэтым. Потім познайомиться з гэтым. Потім познайомиться з гэтым, ну це незалежно вже. Там, потім ми... Там саме цікаве, що... Конечно, незалежно, ви ж незалежники. Ну, саме цікаве, Олег. що там... Олег, почакай Было секунду. Олег, я тебе навучу і навучу інших людей. У таких всяких сустрэчах трэба запытваць, ну, гэты табе цікавы, гэта все ахуенно. Трэба запытваць прама. Які з гэтых цікавых можа даць грошы, блядь, у каго грантики смактаць. Там усе Ось з цим собрались трэба знаёміцца. просить грошей, ты не зразумел, по-моему, формат конференции. А трэба ісці, яны ж у кагосьці просяць, правильно? Вось трэба ісці знаёміцца з тымі, хто даюць. Ну, згодны з тобой, ну, і... Не Ну, з кім ты ведаю, не ведаю, пазнаёміўся з тых, хто грошы даюць. Да, блядь, які гроші ти, ну, пробач мяне, ну... Які гроші у нас Злотые, зараз? евро, доллары, Блядь, якія нахуй? биткоины. Ну, за якія куплять нешта можна, Олег? Давайте вообще мне вось іншым Олег, а что это за человек у желтым костюме на твою фотоздымку? На канале гэта прадстаўнік руха вольнай Германландии. Не, гэта я. Лухта. Ну, Мы это з Олегом литерально ён, пазнаёміліся гляди. якраз. Не познаешь? А можешь, Олег, можешь познаю. ягоны голос паспрабаваць перадаць? Ну, блин, я не смогу, пробач. Ну, паспрабуй хотя бы. Слухайте, он блогер, он снимает тиктоки, видео про вольную Германландию. Гэта мы зразумелі, так. Літаральна правы кут, дарэчы. Гэта ўсё, чым ён займаецца. Калі не глядзіць правы анімэ. А при чем тут аниме? А пры ўсім насамрэч. Куды не глянь. Там якраз сябе Маргінез запрашаў, каб ты падказаў, якія анімэ за апошні час ты паглядзеў. Ой, за апошні час я мало глядзеў аниме, но за гэты год волі я доглядзеў аниме «Чалавек бензапіла», потым доглядзеў аниме гэта «Клинок рассекающих демонов», «Здрадников», пусть будет так. И не памятаю, было яшчэ... Дандан. Самое лепшее аниме. Но я описание казаць яго не буду. Что, Олег, почакай там. Тебе хтось ударил Ёб зараз? твою мать, заткнись, блядь. Аніме. Да не, я его там ударил хтось, блядь. Лиза, ты глядишь аниме? Вось, нарэшце. Першы чалавек у канфе, які не глядзіць аніме. Ну я стасунки ёсць, нахуй ёй, бля, аніме глядзець. Які у меня не Прочитай описание аниме Дандан. оценивать. У меня ни аниме, ни стасунков. Есть собака. На гэтым скончивается. У тебя стасункі Ну, з Ліза, сабой? я- Этот Ярик, який з тобой в одним покоі був.
Показывал свою битку. Я вырашаю, что треба осуждать Лизу, потому что она не глядела аниме. А я лічу, б тому що яна не Да, дае правильно. бясплатны секс. Яе трэба асуджаць за гэта. Так почекай, что может есть? дае, просто не тебе. Нікому. Я вам Точно, сказала, я- я чоловік поважаний, я таким не займаюся. Не, ну, мы сёння сабраліся, вось, дарэчы, мы ўчацвярох сёння сабраліся спецыяльна, каб абмеркаваць погляды Олега, вось ягоныя анархакамуністычныя, Як і я і наркокомуніст. падняць пытанне бясплатнага сексу. Якого сексу Бля, я чакаў, бесплатного? што- Шырока Я чакаў, даступнага што Ліза бясплатнага задаць гэтае сексу. пытанне, типа, блядь, распавядзіце мне, чаму Олег анархакамуніст? Это уже Я было. Олег у той раз орал, я не анархокоммунист, я не анархокоммунист. Давайте ўжо па-сур'ёзнаму прызнаем, што Олег анархакамуніст. Нет, З мы не гэтым- забыли. З гэтым Разам спрачацца слухаць. просто глупа. Вы выглядаеце смешна. Толькі Олегу давесці, што ён анархакамуніст. Вось давайте мы гэтым і зоймемся для пачатку. Усталюем такі фундамент, закладзем нашага агульнага дому ніжняга беларускага інтэрнэта. І гэтым фундаментам будзе сцверджанне аб тым, што Олег Френ анархакамуніст. Я не анархокоммунист, я такое осуждаю. Гэта стадыя адмаўлення, Олег. Давай мы з тобой папрацуем, вось як на сеансе псіхатэрапіі. Анархизм, а другой я осуждаю большевизм. Ну, про бальшавізм гаворка не ішла. Ўсё ж такі бальшавізм і анархакамунізм гэта рэчы розныя, Олег. Вось, Олег, чым табе не падабаецца Это не анархізм? фашизм. Тому что я вырашаю, что у нас немає прикладу, коли існує вольні території без самої країни. Немає прикладів в історії так само. Я ведаю за історію Махно, каталонських анархістів, які вирішили так нічого робити, забили всіх монашок у католицькому монастиру. Забили і нічого. Тому що вирішили така, що по їх законам треба такое робити. Каталонські анархісти, пробач мені, коли на яких-то-небудь територіях люди самі вирішають, як треба щось робити, но без какого-то там фундаменту бази, на базі Конституції, то це вже без получається. Тобто у нас є вольна територія, яка сама вирішає, як треба нам жити. Но при цьому нету норм, які ця вольна територія може використовувати. Тобто сьогодні на якій території забивають комуністів, а завтра на цій території забивають католиків. Бач мене, як у Каталонії було. У меня питання, Олег. То бок ти хутчэй супраць Почекай, Ліза, перед тим, як ти задаш питання, я тут зауважу таким чином, Олег... Пачакай, правокут, перад тым, як ты пізданеш сваю тупую хуйню, я хацеў бы ўсё ж таки перадаць слово Лізе, таму што яна цягнула руку. Так, Так я так само тягнул, блядь, ты не бачыў просто. Гэтага ніхто не Пеніс не бачыў. лічыцца, кут. Я так, глядзі, Олег, то бок ты хутчэй супраць анархізму, таму што ён не рэалістычны, а не супраць камунізму. Ты можаш быць камуністам, Ебать там машина, Олег, блядь. Вот это бурра, блядь, поехала, беги-ка, блядь. Я вирішаю, що І всі гэта ж, блядь, супраць комуністів оправдані Літаральна. правди. Блядь, што з гэтага было пердзяжом, що секунду. робили нацисти супраць комуністів, то, що робили, не веду, наприклад, хто, так само. В Гішпанії, немцы супраць комуністів, березі картузське робили поляки. Я вважаю, що це винуждена мера. Тому що так було робити треба. Я не веду, при чому тут анархізм. Я кажу, що анархізм – це тот фундамент, на якому нема країн. Ой, сьогодні... Сука, блядь. Сука, ёбаный, блядь. Сука, блядь. Олег. Блядь, Олег.
У тебя там машина проехала, Олег. Тут, кажется, не машина, тут, блядь, муха пролетела правым микрофону. Ну вот вы стекаетесь, а человеку не даете отказать на Я вибачаюсь, я просто шукав гэты гук, і мне трэба было пераканацца, што гэта ён. Так. Добре. Олег, працягвай. Так. Так, Ліза, што ты там хацела яшчэ сказаць? Не, я просто удакладніць, ну типу ён сказаў, чаму анархізм яму не падабаецца, але ну то бок мы ўжо на палове пуці, на палове шляху вам, ну даводжу, і ён не анархакамуніст, ён просто камуніст пакуль. Трэба Так. давесці, што ён анархакамуніст. А чаму камуніст? Ну-ка, раскрый Потому думку. что ён нічога про супраць гэтага не сказаў. Ён Не, так, літаральна... я пытаў пра анархізм толькі. Пачакайце, давайте не Па рабіць. ўсіх гісторыі ў стагоддзе я не супраць злачынств, супраць камуністаў. Березы Картузскай, палітвязні камуністы ў час Другой светнай вайны на тэрыторыі Савецкага Саюза ў канцэнтрацыйных лагерах. Я не супраць, я падтрымліваю тыя справы, якія рабілі всіх, хто жадаў супраць бальшавізму, таго што гэта ідэалогія, она хуже нацизму. І вважаю, што тыя, хто рабіў што-небудзь супраць нацизму, гэта героі. Я не зразумела, як гэта лічыцца адказам на маё пытанне. Але добра. Ну і ну ладно. Правы як кут хацеў канцэнтрацыйная- нешта сказаць яшчэ. І так, зараз, ну, перад тым, як правы кут скажа, а як кантрацэнцыйныя лагеры Кантрацэптыўны. змагаліся з камунізмам. Ну, непасрэдна. Ты трапляеш у такі лагер камуністам, а выходзіш ужо, блядь, попелам. Зразумела, дзякуй. Так, перадаю Ну, по-моему, слово. ён пра березу картузскую казаў, гэта ўсё ж такі не канцлягеру, якім людзей палілі. Гэта турма такая просто была. Ну, Я толькі хацеў заўважыць, што Олег... Супраць камуністаў Пачакай, гэта Олег. самае лепшае. Пачакай. Таму што камуніст Да. Олег, давай мы без цябе вырашым, вось, што ты анархакамуніст. У мяне такая прапанова ёсць. Олег это лібертарыянец, які выступае за дзяржаву. я вырашаю, што дзяржава должна існаваць. ты Ну, вырашыў. правильно. Наш лібертарыянскі слон, блядь. Что ты хотела... Так, мабыць, ён мінархіст. Тихо. Не трэба крыўдзіць мінархістаў. Яны і так пакрыўджаны. База. Зразумела, Олег. У чаце пішуць, Олег, наступны раз ідзі да іх толькі за грошы. Страдаць бясплатна ўвогуле не трэба. Да, по-моему, Олегу спадабалася на гэтым форуме расейцаў, блядь, што ён там пакутнічаў адразу. Ну, Нереально, ну... А что, тебя хоть покормили, Олег? Так, пакармілі мяне, гэта добра. А Я чым? рад, што мяне пакармілі. А чым пакармілі-то? Ты окрошкой на квасе. Там меня накормили, напоили. Говном. Управляемый переносным смыслом. Олег, блюдо можешь назвать? Ну, там был шведский стол. Олег, ты можешь блюдо назвать, блядь? Что ты съел? Шведский стол — это не блюдо. А Я як кушал докажеш? плов, мясо и кукурузу. Ну, І традыцыйныя дуже шмат рускія всякіх насамрэч стравы. Так, не дрэнна. Падрыхтавались. Калі б я быў свабодным народам Расіі, то я б толькі такое і еў. Дык што, Олег, а як ты ставішся да квадробераў? Ён уже падаецца Я выражаю неадекватных людей. Неадекватных. Можно Так.
по-своему неадекватны. Калі чалавек жадае надзець маску, я не ведаю якой-небудзь котка дзівчыны і рабіць всякую там справу, то гэта закон яе права. Если женщина желает, скажем так, делать какую-то хрень, это ее законное право. То есть у нас есть два пути, либо левые, либо правые. Правые говорят, что если человек хочет страдать хуйней, это его законное право. А есть левые, которые говорят, если человек потенциально может страдать хуйней и быть против советской власти, надо его помещать в первую очередь в дурку. У нас есть выбор. Я ссылаюсь, что надо пойти по пути того, что нет неадекватных людей. Есть только те люди, которые считают себя... адекватность субъективная. И я считаю, что, типа, ну, вот вопреки воле человека считать, что относительно государства, что это неадекватно, сажать его в дурку, это нельзя. Это его, если человек хочет быть подробером, это его законное право. И наоборот, нам нужно этому содействовать, потому что это культура, не субкультура. И эволюция общества. Ось, Олег, ты сказаў вельмі ціха. Ты сказаў вельмі правільную рэч. Ты заўважыў, што адэкватных людзей няма. Кожны чалавек у некаторыя ступені неадэкватны. І вось чаму ты думаеш, што твае погляды аб тым, што ты не анархакамуніст, адэкватныя? Магчыма, ты таксама вось у гэтым аспекце трошачкі паехаўшы. І насамрэч ты анархакамуніст. Но я згодны с тем, что понять субъективность – это философское пытание. Потому что относительно тебе я могу являться наркокоммунистом. Относительно іншага, субъективно так само, я не являюсь наркокоммунистом. И на самой справе все не относительно. Не на полове шляху. Вы адчуваеце гэта? Я Мы на просто полове шляху да блядь, прызнання. 10 хвилин. 10 хвилин, блядь, Олег уже, блядь, признал, нахуй, что он анархокоммунист. Не, я ще не признав, я ще не признав. Блядь, Ён толькі на полову признаў, толькі суб'ектыўна. А нам трэба аб'ектыўна до конца, до кінця давесці. Але я все равно в ахуе, блядь. Олег, я повторяю свое пытанне з чату, вось твоя позиция наконт вось гэтат людей неадекватных, чым твоя позиция адрозніваецца ад ліберальнай? Причем тут нахуй либертарианство? Пропащение, я скажу так. Разве моя думка, она не в либертариальном, больше смысле? Смотри, ты говоришь, типа, чем она отличается от... Как бы тебе объяснить? Я считаю, что моя идея есть либертарианская, потому что я признаю, что каждый человек индивидуален и может считать себя каким-то адекватом, и мы не можем, скажем, человека за счет того, что он считает себя собачкой, прости меня, мяукает и гавкает, скажем, сажать сразу в дурку. Это его законное право мяукать и гавкать. Это... Чем это не либертарианство? Это либерализм, Олег. А либертарианство в отношении... Стоп, есть объективный вопрос. Характерная черта, например, либертарианства классического и либертарианства. Либертарианство. И когда ты ставишь такой вопрос о понимании человека, как я ответил бы тебе на вопрос, чтобы ты сказал, что я либертарианец? Потому что я считаю, что индивидуализм – это есть база либерализма, но когда мы говорим про либертарианство, это более радикальная стадия, в которой характерны черты, не характерные для более средней стадии либерализма. Я адмаўляюся думаць, што я нешта магла зразумець з гэтай прамовы. Я не зразумела нічога. Я разгоняю за вопрос, характерный либерализму. То есть тезис характерный либерализму. Ты говоришь, где в этом тезисе либертарианство? Я отвечаю, либертарианство характерно более радикальными тезисами и более мало тезисов характерно для умеренной идеологии либерализма. Олег, рыса либертарианства, она была бы ў тым, што можа хтосьці і лічыць сябе котка-дзяўчынка, але няма нічога кепскага, што мы гэтых котка-дзяўчынак не хочам бачыць вакол сябе, і значыць мы будзем, як гэта казаць, іх physical removal. Ну не. З нашай тэрыторыі. Так не бывае. Не, ну это ж НАП парушае. Не, мне в сенсе physical removal не парушае напыш, ніхто не забівае, просто з тэрыторыі, калі ласка, займайцеся сваімі вар'яцтвамі не на нашай юрысдыкцыі. Ну ладно, все, я зараз мы сыдзем у суды пры анкапе, але ладно, ну просто гэта ўсё роўна, калі яны ўжо былі часткай як бы
кам'юніці. Гэта залежыць добра заўважанне, гэта просто залежыць ад таго, якія установы ну калі сама установа юрысдыкцыі дазваляе ім існаваць, то канешне тады калі вам не падабаецца гэтай умовы, калі ласка сыходзьце. Але калі людзі прыходзяць і пачынаюць гэтым займацца, то гэта ім трэба будзе сысці. Вось гэта лібертарыянскі адказ. А тое, што ты кажаш, Олег, гэта, блядь, лібералізм. Што нейкія пізданутыя ходзяць па вуліцах, гэта не лібералізм, гэта Гэта анархізм. анархакамунізм. Да, гэта іхняе права, блядь, хадзіць па вуліцах. Ну а чаму не? То бок калі мы жывем у анархакамуністычным грамадстве, ну менавіта, то бок ты не можаш сябе адмежаваць ад іншых людзей па каштоўнасным прынцыпе, таму што вы жывеце у камуністычным грамадстве. Так. Анархакамуністычным, таму што Олег супраць камуністаў. Олег правильно кажа. Олег, вось ты глядзі, у чым твоя праблема, Олег. Маргінес, пачакай, як і усе анкомы паслядоўныя, Олег таксама супраць камуністаў, таму што камуністы, яны аўтарытарныя, яны збіраюцца аўтарытарна, прымушаць людзей аддаваць свае сродкі. Канешне, як паслядоўны анком, Олег выступае супраць, все правильно. Олег малайчына. Я не услышал полностью, но если я молодец, это хорошо. Я вось хочу табе, Олег, сказаць, што твоя галоўная праблема, чаму я хочу табе давесці, што ты ўсё ж такі анархакамуніст, чаму ў мяне такі пунктик на гэтым. Таму што я хачу цябе вылікаваць ад гэтай хваробы, але каб пачаць лекаванне, спачатку трэба усталяваць дыягназ, і трэба, каб хворы прызнаў гэты дыягназ як праўдзівы. Вось і нам трэба... Меня, прости меня, но Не, я не буду цябе прабачаць, Олег, пачакай секундачку. Нам трэба давесці сёння, што ты анархакамуніст, таму што твае тэйкі, вось ты калі кажаш, што ты супраць камунізму выступаеш, мне здаецца, ты не вельмі разумееш, што такое камунізм у прынцыпе, вось у тэорыі. Не тое, як ён на практыцы рэалізаваўся там з ГУЛАГам, са Сталіным, з рэпрэсіямі, там, скажем, з перасяленнямі народаў, з генацыдам асобных народаў. У прынцыпе, то ўсіх народаў. Які народ-то ў Савецкім Саюзе не геноцидился? Какой-то хрень. Ты сейчас пытаешься доказать, что это такая же хрень, как бы я тебе доказывал, что тебя придумал Ленин. Это такая же хрень, прости меня, доказать, что я... Ну ты не так давно доказывал, что русских придумал Ленин. Тому, калі б мяне Ленин придумал, я б не здзівіўся насамрэч. Слушай, я тебе скажу, только русских реально придумал Ленин. Я сегодня вот на конференции Демократическим Союзом... Слушай, я тебе реально скажу, Маргинес, тебя реально Ленин придумал. Я не супраць. Что русских придумал Ленин. Мне люди хлопали. Дякую Ленину, что меня придумал. Вы пропустили, что Олегу хлопали, когда он рассказал про то, что что русских придумал Ленин. Так вот. Я не удивляюсь, почему. Я обосновал эту теорию, и в конце мне просто похлопали и сказали, что это гениально. Блять, на комиссию дурку, бля, Олегу похлопали. Тут у чаце, до речі, Это гениально. Тут у чаце досыць толковае пытанне задалі. Пытаюць, чаму Фрэн 5 дзён у жару носіць адну і тую ж цішотку. Мы не ведаем, одна таешь, кому. Не 5-й дзён, я ее сегодня постирал. Так что не треба казаць, что я 5 дней ношу одну и ту же. То бок 4 дні. Яких 4 дні? Я ее вчора постирал, сегодня надел, и все. Я на чистый, все. Так нет, 4 дні все ровно. Вчора ти її ще носив і потім кинув правильно. Ну, то бок, але она не брудная была, правильно? Она просто стала чистой в некий момент. Гэта, по-моему, той самый способ, як не стираючы адзежу, постоянно доставать яе чистую. Просто вот загружаешь спачатку усю яе у аграменную гару, вот так накидываешь брудную, а потом праз некаторы час
тыя, што ляжалі ў самым нізе, іх можна выцягваць, і яны ўжо не будуць пахнуць. Гэта так было, Олег? Пробач, до такого еще не доходил. Я уже не маю, думаю, что это тоже дурно. Ну ясно. Ну ты пакуль што малады. Усё прыйдзе з досведам. Молодец. Не. А можно, как такое не проходило бы? Ну вось калі ты прызнаешься, што ты анархакамуніст, мы перастанем казаць так. Я не буду сказать, что я анархокоммунист. Это лухта. Ну по Давайте погляду. поразмовляем на это. Не, давай не будем Давайте вы з'язджаць. будете лечить, что я анархо-анархист. То бок, Олег, вось не атрымаецца спалучыць твае погляды на квадробераў з лібертарыянствам. Ну ніяк не атрымаецца, Я Олег. решаю, что быть квадробером – это законное право людей. Не Мы атрымаецца, Олег. поясняем законное право людей Так нельга. быть шизой. А шизой – это быть законное право. Бля, Олег, а калі у нас, блядь, будзе наша лібертарыянская юрысдыкцыя за санітараў? І ўсе шызы павінны яе пакінуць. Якое нахуй законное право, блядь? Нет, слушай, стоп. У нас есть такое понятие. То есть либертарианство – это человек может быть каким угодно, чем Ясно. угодно, пока не нарушает границ других человек. То есть пока человек не становится общественно опасным, то есть он не нарушает границы других людей, он, например, там, не готовится кого-то Бля, убить. Олег, ты Я разумеешь, что против, ты, блядь, что не лока зараз делать. пробуешь, что ты либерал, блядь, Олег. Как? То, что человек может быть кем угодно, а любой, скажем так, поход к врачу, скажет, чтобы человек положили в дурку, должно быть добровольным. Человек, если ложится в дурку, он должен быть добровольным. Олег, ты выключыў Это мікрофон. анком. Ён скончыў таму што казаць. Мабыць, у мяне пролагала нешта. Хорошо, я говорю, человек Не, ну может нават быть каким калі ён угодно. ліберал, то ён лева-ліберал, правильно ж? Пока человек не нарушает границы других людей. Якая Если там человек не нарушает розніца границы паміж других людей, лева-лібералам ну, і пусть он будет кем угодно. анархокамуністам? Но чтобы человека, скажем так, лечить у психиатра, прости меня, я считаю, что должно быть само разрешение человека, но есть исключение в виде формата того, что если человек, например, сейчас будет легче говорить, смотри, для примера, если человек, например, опасен для общества, тогда ему можно, например, потенциально лечить у психиатра. Но пока человек сам не придет к психиатру, мы не имеем права лечить психиатру, просто будет сумасшедшим, прости меня. А калі психіатр прыйдзе і скажа, што ён вар'ят, то ці можам мы Блядь, гэта такога лібералізм. чалавека Мы можем змясціць сказать, что он у не дурцы? опасен. Потенциально, если у него, например, есть опекун, то это уже роль опекуна, если захочет все опекуны. А если один опекун скажет, что ничего вы трогаете малого, зачем его трогать? То я считаю, что если человек хочет быть сумасшедшим в формате каком-то, может, мы его просто не понимаем. Вот мы видим, например, квадроберов. Страдают они всякой хренью. А может, у них что-то, а может, что-то великое, не понимаешь? Может, какая-то культура, которую мы не понимаем. Ну, откуда ты знаешь? Действительно, вдруг мы не понимаем этих квадроберов. Ну, откуда мы знаем? Я считаю, что понятие адекватности – это понятие субъективное. И если человек желает быть, там, не знаю, квадробером, это его законное право. Но мы, скажем, как наше просоветское прошлое, пытаемся, типа, навязать нам консервативно оковы этого факта, что если человек такой, как все, нам нужно его поместить в дурку. Когда мы дойдем до такого момента, что будем все... Вот сегодня мы сажаем в тюрьму квадроберов и кидаем в дурку. Завтра мы кидаем в дурку, я не знаю, там, либералов, которые там... Киньте меня в дурку, коли ласка, блядь, я не могу больше. Да, сегодня мы сажаем... Прости меня. Да, все правильно. Сегодня мы кидаем квадробера в дурку, завтра кидаем, бля, либерала в дурку, а послезавтра кидаем 16-годовых хлопцев на кулеметы. Жиза. А тебе что, смешно? Это что, смешно? Я тебе говорю, как есть, потому что советская мразота, советский Олег, ты что, мне въебать хочешь, блядь, советская армия в 1944 году призывала 16-летних мальчиков, давала по кусочку кирпича,
и гнали их на пулеметы с кусочками кирпича. 16-летний мальчик Это с стариком. сухпай. Олег, это сухпай толковый. Что их деревню сожгли коммунисты. Понимаешь? Это потому, что их деревню сожгли коммунисты. Они приходят потом и кидают Это 16-летних мальчиков и 65-летних компенсация стариков за на спаленную пулемет с вёску. Вот кусочком вам кирпича. калалы цеглы. Так, калалы побудуете, смотрим сапе, блядь. Ай. Олег. Ты квадробер? Признайся. Ты просто квадробер. Анком квадробер. Я не отношусь к данной культуре. Олег, а Апульство. якія, секундочку, а якія кансерватыўныя полісіс, якія кансерватыўныя, не ведаю, як это назваць, праявы былі ў Савецкім Саюзе, на твою думку? Можешь повторить еще раз вопрос? Што кансерватыўнага было ў Савецкім Саюзе? Общий Советский Союз изначально был самым либеральным государством, потому что отменил статью Российской империи. Это неестественные извращения. Но потом при товарище Сталине возвратили статью в новом формате, как разложение нравов, чем называли действия как мужеложество и лесбиянство. И я считаю то, что, ну, как-то типа, ну, если человек рождается ЛГБТшником, это дается от рождения. И как-то сажать человека, это против, это консерватизм. Чтобы государство контролировало... В принципе, людей лучше, саджаць чалавека гэта консервативное. кансерватызм, ці я нешта неправільна ўлавіў? Что ты говоришь, еще раз повтори? В прынцыпе, саджаць людзей гэта кансерватызм, ці менавіта за гейства, там, лесбіянства? Прививать людям рабское консервативное. То есть все консервативное — это рабство. И поэтому в Советском Союзе хватает консерватизма. Не Да. религиозного, но хватает. Ён прав. При Леніне скасавалі гэту праваслаўную царкву, при Сталіне яе павярнулі. При Сталіне павярнулі скажу, сапраўды я- артыкул за голубизну. Олег прав. Я бы нават сказал, Олег правы. Я тебе скажу больше. Когда я ехал на зоны, мне говорили, что там на зонах будут петухи. Мне приехали и сказали, у нас на зоне И петухов ты пошел нету, потирать у нас руки. только низкий статус. Приезжаю на отряд, и вижу, как парашют петухи моют. Но они не петухи, они называются низким статусом, понимаете? Тут такая именно понятие. Олег, тебе треба повторить. Поменяли название. Тут за пантомімы Маргінеза треба повторити з моменту, де тебе пообіцяли, що там будуть певні, і ти приїжджаєш, а певнів нема, і далі... Блять! Ёб вашу мать! Мне сказали, что будут Мне певни. сказали, что на зоне петухов нету. По итогу я приезжаю, говорят, что это не петухи, это низкий статус. Подмена понятия вот так отбылась. Такая же, как в Советском Союзе, прости меня. Все консервативно — это от рабства. А рабство — это грех. И ты ўсё яшчэ адмаўляешься лишить сябе анархокоммунистом. Якую заповедь порушае рабство? Начнем с того, хотя бы терпение. Терпение — это тоже грех. Нихуя себе. Секундочку, блядь. Смотрите, мы возвращаемся до моего стрима за Олегом, где он сказал, что в католицизме 3 боги. Тому, Не ну окей, суть, добро. блядь, сука, блядь, ёб вашу мать. Стой. нахуй. В католицизме 3 бога, вообще развал православия католичества была бы одна из причин, то, что не было решено, что такое олицетворение одного бога. Ибо православные считали, что Отец и Сын Дух Святой это одно олицетворение Бога, а католики считали, что это как бы не одно олицетворение одного же А бога. католики То есть лечили, нормально что у них 3 православные бога, считают, что так. Бог сам себя зачал, а католики считают, что Бог зачал Сына. То есть Иисус — это Сын Господа. То есть как бы про твоих А ёсць такія хрысціяне, якія лічаць, што Бог зачаў у сына? Ну докажи, докажи обратное. Иисус — это Сын Господа. Понимаешь? Докажи, что Аллаха не існує, блядь. Дакажы, што квадроберы гэта... Не, секунду, я ўжо сам заблытаўся. Хорошо, Аллах существовал. Ну, А не потом Аллах, а перестал. Мухаммед существовал, который написал Коран. Он существовал, Иисус существовал.
Я ёбнуўся, спадарства, я ёбнуўся. Я думаў, што сёння мы давядзем Олегу, што ён анархакамуніст, але ён проста працягвае выдаваць анархакамунісцкія тэйкі і адмаўляць свой гендер. Консерватизм — это Можно рабство. что-нибудь серьезное? Рабство — У меня это сегодня грех. хороший день. Я сегодня на Терпение — это конференции тот самый грех. народов России Лиза, что с доказывал, тобой? что русский придумал Ленин. Несчастливый сегодня. Давайте что-нибудь Табе положительное нешта не поговорим. падабаецца ў нашай размове, Ліза? Я просто быццам бы ўжо чула ўсё, што адбываецца, і гэта як сон, яшчэ жара, і это ўсё ну, реально. Ты заснула, Ліза, гэтага нічога не адбываецца. Знакомитая либертарианская книга «Дорога к консерватизму». Не, хутчэй гэта вядомая, блядь, вядомы фундаментальны труд Маркса, нахуй. Я все правильно. Дыалектычны кансерватызм. Не-не, фундаментальный труд Маркса «Я квадробер», блядь. Я Энгельс, мы квадроберы, блядь. Теперь давайте о чем-нибудь серьезном, пожалуйста, поговорим. Оу. Да я так и не зразумел. Ты приехал на зону, вам сказали, что петухов няма, а апынулася, что петухи ёсць, их только называют люди низкого статусу, так? Да. А Меня далее? обманули. Далее что было? Траўма на ўсё жыццё. Да, травма, ты еще. Это як у тым відэа, дзе дзеўка на 1 верасня нам пообещали, шариков не дали, ничего не дали. Никуда не пусти. Літаральна. Конечно. Дык што, Олег, а вось можаш, калі Олег, ласка, распавесці пачакай. нам пра свае думкі наконт прыватызацыі у Беларусі будучыні? Ну, В все любом квадроберы случае, отнимают землю, будущее блядь. Беларуси это будет приватизация за счет того, что надо нашим, скажем, государственным предприятиям будет отдать в частные руки. Так. Вопрос, каким способом? Квадроберские. Квадроберские лапы. Я ищу радикальные способы, которые, скажем, может чуточку не прогрессивные в процентном соотношении, но которые позволят сформирование белорусского олигархата. Формирование белорусского олигархата, как, например, брать по примеру России и Украины, есть Блядь, сука, либертарианец за олигархов, блядь, сука, блядь. Нет, базовая приватизация — это продать корпорациям. Кому угодно, то есть раздать в частные руки, это база. Раздаць, то бок ты не выступаешь за тое, каб людзі куплялі гэтую уласнасць, а менавіта... Раздать. Давайте пачнем так бы мовіць. Продать. Я не говорю раздать, я говорю продать. Олег, ну перад тым просто тут есть мне падаецца больш важнае пытанне перад тым, як размаўляць пра заводы і ўсё такое, што будзем рабіць з зямлёй? Будзем зямлю прадаваць беларускую. Землю Вот квадробером. землей, извините меня, с землей я хочу землю раздать. Под Раздать. белорусским предпринимателям. Простите меня. Просто раздать. Потому что меня здесь заводы продадим корпорациям. Окей. Анархокоммунист. Ну, землю я хочу, чтобы принадлежало белорусам. Продать. Анархокоммунизм квадроберов своих любит. Анархокоммунизм, конечно, раздаст. Земля квадробером, блядь. Заводы фимбоем. Я понимаю, что белорусы были богаты, потому что когда мы продадим, скажем, все европейцам, с одной стороны, это ускорит, скажем так, прогресс, то есть развитие экономической составляющей. То бок ты яшчэ і прагрэсівіст, Олег. Вопрос формирования белорусского олигархата. То есть у нас могут Все появиться в Беларуси правильно, прям... все правильно, блядь, без олигархов никуды. Все правильно. Олег, скажи, за який донат Маркінезу ты поставишь себе на канал лозунг «Землю квадробером, заводы фембоем»? Блин, ты уже одразу задал рамку, может, это бесплатно будет. Не, на самом деле, как бы я принципиально не продаюсь, как бы, но... Ты только отдаешься бесплатно. Але размова ідзе, што донат Маркінезу яму задонатять. Не, все. Стоп, слухайте, а Олег, ты обещал, что подпишешься на мой Patreon. Было такое?
Да, я пытаюсь разобраться, что такое Patreon, но сегодня я был на конференции. Вось целый запытаю день. кого-нибудь на своей конференции, что такое Patreon, У и жовтого кута подпишись. там запитай свого сябра Не, ну дагестанського я так само. сегодня был занят, получается. Я там со всеми знакомился, брал там интервью, сидел, кушал всякое такое. Доказывал, что русский придумал Ленин. И как бы чуточку, ну так целый день провел практически. Блин, Вось, уявіце сабе тыповы план дня Олега Фрэна. Устаў, зрабіў ацісканні, папіў бялковага крэатыну, потым папераконваў кагосьці ў тым, што рускіх прыдумаў Ленін, там пакушаў, пасядзеў на стрыме маргінеза і пайшоў спаць. Ну, кстати, с чем-то согласен. Я Соевый креатин. бачу твоё жыццё Да, просто так наскрозь. что- Тут пытанне ў чаце, сур'ёзнае пытанне да Фрэна. Якія яшчэ народы былі на той канферэнцыі? Ой, там, получается, была такая крупная коалиция. Это я встретил бурятов, я встретил ингерманландцев, я встретил представителей донского казачества, донского, не кубанского, не весь Краснодарский край, это вот именно северная часть Краснодарского края, там какая-то еще область, забыл какая. Я брал интервью у бурята и донского казака. Еще у меня получилось взять интервью у ингерманландцев, там так само меня познакомили с представителем Свободного Новгорода. Там таких 2 человека, не знаю как. И я не помню, по-моему, псковских там не было сепаров. А вось Лізу, типу, які народ запісаў? А на наша... Ну, Лиза на казаков подобна, на казака такого донского. Что? А я жорстка беларуска, если что. Прям жорстка. Прям нічога. Вось, акрамя Беларусі. Так что... Есть думайте. такое стихотворение у Лермонтова, Литвинка называется. Очень интересное, почитай. Обовязково. Тебе понравится. Может, вы уже Я люблю вечары трошки пачытаць Лермонтова. Вось. Ну, почитай. Там стихотворение, аллегория. А на давайте я вам русские его войны. просто возьму и прочитаю зараз прямым эфире. Давай, поищи. Только не на российской. А ты думаешь, что оно ёсць на беларускай? Ну, слушай, она про Беларусь, прости Не, меня, хоть просто она на русском, но политика. но она про Беларусь, как русский своровал Литвинку, она потом его грохнула и убежала. Я не ведаю, я Да, паспрабую, немножко конечно, по-другому. знайсці Литвинка. Лермонтов, стихотворение Литвинка. А давайте я его знайду по-расейску и просто в Google перакладчиком перакладу на беларускую мову. Давай, давай. Цудоўна. Олег дае добро, бля, маргинез, приступай. Я не Так, ведаю. ну это- тут сторонок 10 тексту, я думаю, мы аккурат справимся за сегодня. Да, Бля, сука. Так, Сегодня Да, причем я так- не, слухайте, я знайшоў скарочаную версию. Секунду. Так я Олег уже расповел, блядь, Не-не-не, что я знаю, Россия спиздил Литвинку, она его забила. Не, я утекла. знайшоў менавіта верш, але ён тыпу скарочаны, каб агулам сутнасць была ясная. Але гэта той же самый верш. Вось Лермонтов, Литвинка. Что для вас патрыёт? Слово ці чалавек? Той, хто крычыць за радзіму гэй, гэй і чакае ўвагі людзей. Ці той, хто любіць радзіму? Ні за што. Просто так. Нарадзіўся тут, вырас ён тут, адвучыўся, працуе. Не стукае ў грудзе, я патрыёт. Ціхенька жыве, з ідэямі ў галаве. Выбачаюся. Як лепей зрабіць, як паказаць прыгажосць і утульнасць роднай зямлі. Яго словы ад сэрца ідуць, а думкі ператворацца ў верш, які ён напіша і пакажа ўсім. А для чаго? Каб больш ухваліла людзей? Ці вобраз такі, я ж патрыёт. Дакладна, цяжка сказаць. Патрыёт
Гэта той, хто любіць свае, неважліва, ці добра, ці дрэнна, якому могуць плюнуць у твар, а ён устане і працягне далей, несумненна. Ганарыцца радзімай сваёй, продкамі, родам. Выбачаюся. З яго вуснаў мову вучыць. Ребят, Прабачце. всё, это бред, давайте я прочитаю оригинальный стих. Наш скарб і нешта і наша багацце. Няшмат зразумее людзей. Гэта шкада. Затое шмат яго вінаваціць. Калі вы патрыёт, безумоўна, добрая справа. Паспрабуйце на мове пагаварыць хаця б дзень. Цяжка, а як жа? У заключэнне думак сваіх маленькі вынік хачу я падвесці. Патрыётам назваць сябе можа кожны, можа любы, прабачайце. А чалавекам? Вось гэта быў Лермонтаў, Ліцвінка. Все, давайте. Не, нам уже трэба стрым скончваць, выбачайце. Хорошо. Красивый стих. 5 хвілін у цябе ёсць, Олег, 5 хвілін. Очень мало говорит белорусским. Зараз, все, всім доброго вечора. Олег, слабые сыходять, моцные застаются до конца. Давай, ебаш рэпом прям. Зачитай як рыбчинку. Да блин, а что она свалила, я не понял. Да, блядь, читай. Ну, яна самая важная часу побачила нема. уже за сёння. Это бред на самом деле. Хорошо. Чей старый терем на горе крутой рисуется зубчатой стеной, бессмертный царь синеющих полей, его хранит он Игой. твердости своей. Кто темный с сводами повести привык, молитвы шепот и великий крик, его владельца назову я вам под именем Арсения Аллах друзья. Акбар. И не другом своим он был знаком, и не мечтал он о имени другом. Его права спорить он не смел, еще никто он больше не хотел. Не ведал он владыки и суда, не посещал соседей никогда. Богатырей в мире славных войн на войне, когда к нему являлся во сне. Он убегал доверчивый бесед, презрением дышал его привет. Он даже лаской Костя унижал, хотя, быть может, сам его не Ему знал. насрал. Па-па-па-па-па-па-па. Ага. На ложе наслаждение и в бою проверил Арсений молодость свою, когда звучал удар его меча, и красной являлась японча. Бежал татарин и бежал литвин, и часто стоил войско он один. Вся в ранах грудь отважная была, впоследствии морщин его чела. Привлечение наряд его для всяких лет краснел рубецкий и литовский сабли след. И возвращался домой с полей войны. Он не прижал к кустам жены. Он не привез парчи его дочерей. Отбил у татарки кочевой, что там на кочевой. И даже для подарка берег ни жемчугов, ни золота, ни серег. И возвращаясь в забытый старый дом, он не спросил о сыне молодом. О подвигах своих в чужой стране он не хотел рассказывать жене, и в час свидания радости слеза, хоть озарила нежные глаза. Но прежде чем упасть, она смогла, страдание слезой уж была. Он изменил ей, что святой обряд, тому, кто ищет лишь земных наград, кто путник и беседы о блажка, свободе сердца и любовь легка. 2 дня прошла, и юная жена исчезла, и старуха лишь одна. Изгнание разделить решилась с ней в монастыре далеко от людей. Промотаем. Печаль несчастной жертвы и жены закон, и все презирал для новой старости он. Для пленницы литвинки молодой, для гордости девы и земли чужой. В угодности ей за пару сладких снов из хитрых уст Арсений был готов на жертву принести жену, детей, отчизну все в угодности ей. Давайте промотаю. Блять, нихуя.
Где, блин, нормальное продолжение стиха? Гэта калі што, паважаныя слухачы, гледачы, гэта все по тэксце Олег чытае. І гэта таксама на фоне. Так. Так. Так, сейчас вот. В общем, самое интересное была. Бля, так где стих? Я не понял. Там же просто суть такова, что он как бы влюбился в Литвинку, ее своровал. Она как бы любовь не разделила, как бы и потом сбежала и грохнула его. Ладно, в прынцыпе, сюжэт мы зразумелі. Я думаю, нам трэба Подожди, ўжо на подожди, сёння скончваць. Не, ну нам просто уже трэба ліваць, блядь, усім адпачываць. Таму ў наступны раз Олег, дачытаю. скажи, Маргинес, ты можешь ісці, пакінь стрим включенным, я скончу. Я выключу за собой. Не, Олег, так скажи гэта не ему працуе. Я могу вас тут у канфе пакінуць двоих. Вы можете один одному чытаць вершы. Вось, дзякую, О, што да. прыйшлі. Это очень просто краткое слово. Как Лермонтов писал про Беларусь. Против Литвы пошел великий князь, его дружине властью воспалять. Маргинес, развитайся, блядь, я скончу. Маргинес, просто Желая защитить развитайся. свои права, дрожит за вольниц гордая Литва, и плечи хитрых птиц, зубров волков скользит в костях их сынов. Поймите, сам Лермонтов писал про гордость вольной Литвы, понимаете, как достойно звучит. Наш флаг. Ведаеце, я вырашыў прыслухацца да меркавання правага кута. Вось з вами таксама будзем развітвацца. Дзякуй тым, хто быў сёння з намі, хто пісаў у чат. Не забывайце ставіць падабайкі, дарэчы, забыў пра гэта сказаць. Подписывайтесь на канал на Ютубе, на Твичы, на Кику. Подписывайтесь на канал у Телеграме. Долучайтесь до серваку у Дискорде. Подписывайтесь на мою инсту на Твиттер. Долучайтесь до нашего платного прыватного чату у Телеграме. Праз подписку на Патреоне. Вось на Патреон таксама подписывайтесь. Донаты свае таксама донатьте. Спасылкі ўсе, як водзіцца, в апісанні. Вось, спадзяюся, усім усё спадабалася, я пойду адпачываць. Я увесь просто потны, як сука, блядь, ёбаная. І верш пра Літвінку мяне дабіў трошки. Таму давайте, усім дзякуй. Пабачымся з вами на наступным тыдні, пакуль што не ведаю, калі дакладна. Мяне абарона будзе дыплёма ў чацвер. Таму не ведаю, як яно атрымаецца, але дакладна у нейкі дзень у наступным тыдні мы пастрымем. Вось. Усім на пабачэнне. Усім пакуль. І дзякую тым, хто данаціў, і дзякую маім патронам на Патрэёне. Зміцеру, Наскаўцу, Александры і Патрыку. Вось. Давайте усім добраніч.